Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння Frostpunk 2. У нас усё яшчэ першая глава. Зараз я проверяю гук. Трошки ён бывае такое, што падсканквае даволі высока. Спадзяюся, перашкаджаць не будем. Сёння у нас працягваем рабіць, праходзіць першую главу. Я падключыў Twitch інтэграцыю, таму у нас будзе магчымасць, у вас будзе магчымасць, я яшчэ не ўпэўнены, як гэта працуе, але нейкім чынам вы зможаце галасаваць у савеце. Плюс яшчэ будзе магчымасць, калі я буду запускаць апытанкі, можна будзе абіраць варыянты, што мы будзем рабіць. Напрыклад, ратаваць тюленяў альбо не. Рада лагічных. Ну, прыкладна так. Твічоўская рада будзем. Зараз паглядзім. Я не ўпэўнены, як гэта працуе. Я бачу, што інтэграцыя ёсць. Я бачу, што у вас будзе магчымасць паглядзець, што ў нас увогуле які статус па гульне. Давайте на паузу адразу паставлю. Нешта ў мяне не паказвае нічога ад гульні, што дзіўна. Можа быць з-за таго, што кампанія, можа патрэбна нешта яшчэ нейкія дзеянні. Мне пакуль, напрыклад, не перадае. Давайте дрэва. Дрэва тэхналогіі мы пакуль яшчэ не развілі. Ну так, нешта ў мяне збоку вылазіць. Яно злева, вось злева і справа павінна вылазіць. Справа ў мяне просто само статус кампаньёна, а злева гэта інфармацыя па нашай бягучай гульне. На жаль, чамусьці яно гаворыць, што ніякая інфармацыя ад гульні не атрымала, што дзіўна, але бачна, што працуе. Можа гэта з-за таго, што мы гуляем у кампанію. Можа быць, гэта штука ўся не працуе ў кампаніі. Такое таксама магчыма. Давайте, можа, ў раду яшчэ заскочым. Што ў нас ёсць? Я не бачу тут асабістай фракцыі нейкай. Па тыпу, каб у вас было нейкае галасаванне. Таму гэта яшчэ пытанне. Ну добра, давайте я пакуль пакіну як ёсць. Ёсць рэальная верагоднасць, што яно проста праз некаторы час запрацуе. Вось. Нам трэба распланаваць, нават калі гэтая штука не працуе. У нас застаецца даволі шмат чаго рабіць. Вось наш горад. Мы ўжо пакрыху за яго мяжы вось гэтага каньёна невялічкага выбраліся. Мы тут пабудавалі нам ежу, здабычу невялічкую. У нас ёсць пара раёнаў жытловых, і мы толькі зараз даследаванні пачалі рабіць. Так, я ўжо зрабіў некалькі памылак, але яны не крытычныя. Я думаю, што яшчэ можна будзе і з гэтым жыць, з тым, што ў нас ёсць. Проста незнаёмасць механік гульні. Наконт меркавання наконт самой гульні у мяне ўсё яшчэ... Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, ці падабаецца яна мне ці не. Яшчэ паглядзім. Так, нам трэба разабрацца, што рабіць з руднікамі. Мы там нейкае рашэнне ўжо прымалі. Даследаванне нам патрэбна грошы на гэта. Добра. Давайте тады. Там надо 50 грошай. Ну, тут недоўга пачакаць, трошки праматаем. А трэці стрым глядзім, наша сцэна не сумная. Я скажу так, што яна дакладна неблагая гульня. Тут пытанне, з'яўляецца ли яна той гульнёй, у якую можна сядзець па тыпу, па тыпу 30 гадзін. Вось такое хутчэй. Так. Ось, калі б яна была дрэнная, я бы сказаў, што дрэнная. Не, яна не благая. Яна нават... Тут самае збівае з панталыку тое, што яна літаральна тая ж самая... Гэта, калі задумацца, гэта першы Frostpunk. У некаторым сэнсе. Проста дамы заменены раёнамі. На бан малатка адпраўляецца 1000. Не галеры сабе. Вітаю ў чаце. Вітаю, Люсівель. Даўно не бачыў. Адносна даўно. Так. У нас усё яшчэ. Гэта літаральна... Не ведаю, што за гульня. Я думаю, што цікавая. Бан малатка павінна быць вельмі цікавая гульня. Так. Літаральна гэта ў некаторым сэнсе гэта першы Frostpunk. Таму што мы маем той жа самы падыход. Мы будуем замест дамоў, мы будуем раёны. У гэтыя раёны мы ўтыкаем нейкія паляпшэнні. Вось, напрыклад, вось гэты навуковы цэнтр, які мы паставілі ў гэты раён. Ён літаральна гэта той же самы канцэпт першага Frostpunk. Тут толькі наверх даданы яшчэ палітычныя вось гэтыя праблемы. Але яны і ў першым былі ў нейкім выглядзе. Таму за доту на баны кінуў.
Тут вырашаецца, што першым дойдзе да топа? Бан малатка альбо дота? Ну вось гэта ў мяне павінна быць вырашэнне. Цікава. Нешта кампаньён на гэты Frostpunk, нешта не працуе. Ён гаворыць, што ён падключаны, але так сабе працуе. Па ідэі, у вас павінен быць варыянт зараз выбара. Ну, я магу яго запусціць, толькі няма такой кнопкі, на жаль. Зараз я яшчэ раз у налады загляну. Так, вольныя дзеці. У нас няма ніякіх правілаў па дагляду за сіротамі. Дзеці напалі з ножамі. Так, яны там мелкія беспризорнікаў банды адна на адну ідуць ужо. Вітанкі, на банду доты можна кідаць? Я не ведаю, як гэта будзе працаваць. Вітаю, Рыяна. Так. Некалькі дзяцей загінула. Дзеці літаральна невялічкія банды свае робяць і паміж сабой ужо разборкі ўчыняюць. Так. Што я магу? Трэба вырашыць, прапусціць адзін з законаў. Абавязковыя школы альбо дагляд ад сямей. Абавязковыя. Сацыяльны, вось. Так, давайте перад тым, як я скокну ў галасаванне, я пагляджу, што ў нас з гэтым інтэграцыяй з твічом. Ну, чаму ты? Давай-ка. Нешта яна не аўтарызавалася дагэтуль. Ну, зараз павінна. Я ж уже наладжваў гэта. Чаму яно знікла? Tactical Bridge Wizards адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Ну, спадзяюся, зараз павінна з'явіцца. Вітаю, Молоток. На Dota 2 адпраўляецца яшчэ 100. Дайце-ка пагляджу хуценька. Што ў нас увогуле па стану нашых гулін? Што ў нас на гэтым тыдню? На Pentiment у нас зараз 32 100. Амаль адразу за ёй ідзе Thank Goodness You're Here. 31 000. Нешта паказвае. Так, зараз... Мне ўсё яшчэ... А, не, ёсць, трошкі ёсць. Але не поўнасцю. Я разлічваў, што больш будзе. Паглядзім. Так, Tactical Bridge Wizards, 30 800, третье месца. То бок літаральна у нас блізка першыя 3 месцы. Астатнія даволі далёка. Што у нас? Дзе у нас дота? Мне цікава, на якім месцы яна. 7000 на доце зараз. Так, а на бане малонка 1400, каб вы ведалі. Пракцыя пачало паказваць. Цудоўна, хоць штосьці падключылася ў гэтай гульне. Давайте рады зараз паглядзім. У радзе у нас... У вас павінна, ну, як апісывалася, што калі падключана інтэграцыя, у вас ёсць магчымасць галасаваць, і у вас ёсць да 40% галасоў, калі вы адзначыцеся як валанцёры. Але ж, каб гэта, ну, чтоб гэта не было, каб гэта не значыла, я не ўпэўнены, як гэта працуе. Можа, патрэбна некаторы час, каб гэта пачало працаваць. Руднікі мы можам паляпшэнне зрабіць даследаванне. Давайте я планаваў пылавыя руднікі, каб трошкі захаваць нам, мы такім чынам атрымаем больш вугля у доўгую. То бок, зараз яго будзе менш, але пакрыху гэта будзе акупацца. 15 тыдняў даследавання адпраўляем. Так, ужо і галасаванне, там не галасаванне, а ідэі пакрыху з'явіліся у гэтым самым у кампаньёне. Цудоўна. Кампаньён трошкі працуе. Так сабе яшчэ пакуль я не ўпэўнены, што з рады рабіць. Наконт рады, давайте нешта з дзецьмі рабіць, бо яны ўжо банды там зрабілі, абавязковыя школы. Давайте абавязковыя школы зробім, каб яны займаліся гэтым. Яшчэ не вельмі вызначана рашэнне. А, вось я бачу. Новае паседжанне рады.
А набор ураду зараз адбудзецца. Гэта інтэграцыя з твічом. Я не ўпэўнены, як гэта працуе. Але я запусціў зараз. Вы галасуеце. Абавязковыя школы. Ці ўсе яны ці ідуць дзеткі ў школу, ці не. І вы галасуеце, так альбо не. Тыя, хто жадаюць. Хто калі не жадаеце, я не ўпэўнены, як оно будзе для вас працаваць. Давайте я со свайго боку. Мне просто прагляд ёсць гэтага, але не прыбіраецца, што непрыемна. Я не ўпэўнены, ці гэта набор. Ага, бачу, 3 чалавекі дадалося ў галасаванні. Цудоўна. Нічога не адбываецца. Я вось не ўпэўнены. Я яшчэ пакуль разбіраюся. Мне паказваецца, што 3 чалавека зарэгістравалася як у галасаванне гэтае. Давайте, подтвердить голосование тады. Паседжанне ідзе. 3 чалавекі прагаласавала. Адзін з іх гэта я правяраў, як гэта працуе. Закон прайшоў. Супраць 0 было, гэта ад вас у версіі галасы. Яно націскаецца, у вас просто пакуль я не пацверджу, яно не ідзе далей. Я зараз паспрабаваў зразумець, як гэта працуе. Вось. Гэты закон прайшоў. Ён бы і так хутчэй за ўсё прайшоў. У нас высокая даволі высокая верагоднасць была. 60 галасоў за, 51 быў неабходны для гэтага. За дзецьмі зараз буду даглядаць. Таму праблемы з бандамі хутчэй за ўсё вырашацца. Не настолькі цікава, як я думаў. Я жадаў, каб у вас была магчымасць па тыпу, я паставіў нейкае на пытанне, і яно там некаторы час яшчэ ў мяне ёсць, шмат часу, каб гэтае праседжанне прайшло. Трошкі не так, як я разлічваў. Мы страчваем вугаль зараз, нешта хуценька даволі. Я так разумею, што мне трэба здабычу вугля падпашырыць, так? Бо вугля становіцца ўсё менш. Так. А ў мяне няма грошай, каб здабываць. Дзе яшчэ вугаль? Гэта не вугаль. А што я магу з гэтым зрабіць? Я магу пашырыць гэты раён. Так, пусты слот для будынка. А што небудзь ёсць? Я так разумею, што пакуль даследаванне не зробіцца, я нічога не магу туды дадаць. Ну добра, наступнае паседжанне рады будзе толькі праз 7 тыдняў. У нас ёсць яшчэ пакуль час. А за гэтае я зламаў сабе трошкі гэтую главу. Вы зараз дэпутаты, так. Вы, атрымліваецца, у Твічу належыць 40% галасоў. Тое, што вырашыць Твіч унутры сваёй партыі твічоўскай, гэта будзе ўплываць на 40% галасоў у радзе. Даволі шмат. Гэты адсотак можна паменшыць. Але тады, мне падаецца, яго можна знізіць да 30 прыкладна, так. Але менш ужо не мае сэнсу трошкі. Вось, бо вы зараз атрымліваеце як самая моцная, адна з самых моцных фракцый. Так. Рада яшчэ збіраецца. Даследаванне я магу. Уцепленне дамоў. Вырашэння. У меня зноў жа няма грошай на гэта. Халера. Я вельмі прадзяўбаў гэты момант з грашыма. У нас будзе гэта бясконцам. Будзем амаль на кожнае дзень будзем вырашаць такі блін, у нас грошай няма і просто сядзець, нічога не рабіць. Ну так. Інстытут таксама ні халера мы не зробім. Можа пашырыць раён таксама нам патрэбіцца грошы на гэта. Ну, гэта хоць мае сэнс трошкі. Па ежу у нас праблем, матэрыялы трэба пачаць збіраць. Давайте пашырымся кудысьці, дзе матэрыялы ну тут недалёка ёсць. Вось гэты сродак. Крыніца у нас тут ёсць матэрыялаў. Вось так. Вось так. І вось так. В прынцыпе, тут зараз, калі лёд прыбярэм, то мы пачнем вось тут здабываць трошкі сабе матэрыялаў.
Ненавіджу, калі ў гульне ў мяне не хапае грошай. Я сам у гэтым павінны. Я аддаў усе нашыя грошы фракцыі адной, каб нашае галасаванне за нашу пазіцыю як сцюарда засталося, і нам не патрэбна было рабіць аніякі квест. Children caught idling during school hours will be punished. Зараз аб'яўленне было, што дзеці, якіх знайдуць падчас школы, ну, гадзіны школьных гадзін, на вуліцах іх накажуць. Такое аб'яўленне было зараз у горадзе. Так, ёсць, з гэтым прыбралі. Раён я магу пабудаваць зараз. Здабыча, я так разумею. Ад дэпазітаў, матэрыялы, перапрацоўваю ў тавары. Давайте, вось, а лагістычна што ты робіш? Экспедыцыя. Няблага. Давайте вось гэта. Пакрываем як мага больш. Вось так. Як можам, максімальна пакрываем. Можа, гэты раён потым пашырым. Трошкі нам не хапае. Так. Нелл Сінкфілд. 38 гадоў. Так, бянтэрся наконт яе сына. Усю ноч ён кашляў. Яго, гэта самае, яго галава такая ж гарачая, як генератар. Гэта клятыя тёрнеры. Я ведаю, што гэта яны. Яны пачапілі гэту новую хваробу. І нават вось зараз яны ідуць сярод суседзяў, пераносяць, ідуць па сваіх справах. Яны забіваюць людзей. Вось што яны робяць. Калі ласка. Я не магу вытрымаць страціць яшчэ одно дзіця. Хтосьці павінны разабрацца з ім. У нас няма ніякіх карантынных мер. Усе маскі. Ну, у нас няма нейкіх мер увогуле па хваробах. І гэта пагаршае сітуацыю. Нам трэба будзе на наступным паседжанні, можа, з гэтым разбярэмся. А новае паседжанне будзе літаральна зараз, так што да гэтага недоўга. Так, гэта раёны яшчэ будуюцца. Даследаванне у нас таксама яшчэ не гатовае. А новае паседжанне рады... Што гэта у нас? Кіраўніцтва... Ага. Працэдуру кіраванага галасавання. Мы ўздымаем тэмы, якія вельмі важныя для горада. У нас ёсць такой аўтарытэт. Ну, па тыпу, ёсць 4 галіны. Адна з іх выжывання, другая з іх горад, трэцяя гэта суполка, і чацвёртая гэта кіраванне. Але чацвёртая вельмі асабістая. Патрэбна, каб шмат галасоў было. Вось. І можам пакрыху аўтарытэт свой, ну, па тыпу бюро прапаганды, напрыклад, тут ёсць сакрэтная паліцыя, то бок штосьці, што дазваляе нам кіраваць і не зваліцца, але патрэбна, каб гэта падтрымала большасць. Вялікая большасць, 2/3 замест паловы. Так, нам трэба зараз наконт здароўя. Вось, у нас ніякага каранціна. Якія законы ёсць? Падтрыманы карантын. Захварэлыя яны пераходзяць у карантын, і аб іх будуць клапаціцца ў спецыяльных установах. Альбо бэджык захварэлага. Захварэлыя людзі, яны патрэбны, каб яны насілі спецыяльны бэджык, які дазволіць астатнім знізіць узаемадзеянне з імі, калі яны вырашаць. Так, гэта не настолькі добра дапамагае з гэтым самым, з спыненнем хваробы, але гэта дазваляе таксама трошкі хаця бы трошкі вырашыць гэту праблему. Так, пабудаваць следовы дварэц і адправіць усіх гуляць у хакей, каб павышаць імунітэт. Гэта ж так не працуе. Вітаю, Байтруш. Так. Давайте паспрабуем. Я прапаную, нягледзячы на тое, што гэта падтрымліваецца сталвартамі, давайте мы
патрымаем карантынныя меры. Вось, за гэта спатрэбіцца больш будынкаў. Але ж, калі у нас будуць сур'ёзныя хваробы нейкія, то гэта значна больш эфектыўна будзе. Я прапаную гэты закон. Зараз я запущу галасаванне сярод Твіча, таму зараз перад вами з'явіцца рашэнне. Я ўнёс на прапанову. Гэтае рашэнне само па сабе не пройдзе без вашай дапамогі, альбо, ну, вы вырашаеце, пройдзе оно альбо не. Я прапаную карантын, то бок бальніцы. Людзі адпраўляюцца ў спецыяльныя установы на карантын, калі яны хварэюць. Вось. Зараз з'явіцца выбар так альбо не. Вы галасуеце, і я націскаю галасаванне. Набіраецца зараз. Падтрыманы карантын. Захварэлыя будуць памешчаны ў карантын, і там аб іх будуць клапаціцца. Вось, я бачу 2 галасы зараз. Я не ўпэўнены, як оно на мабільным альбо не. У мяне ў праглядзе літаральна паказ зараз 3 галасы ёсць. Я яшчэ трошки пачакаю, і 4 галасы. Яшчэ трошки пачакаю, і буду 5 галасоў. І 10 я буду тут скончваць. Галасаванне пайшло. Гэтага можа не хапіць усё роўна. 37, 41 голас. Прайшоў, а чаму? Я не разумею. Я трошки не разумею. Сказано, што 41... 41 ад гэтых самых. Не, я ўсё яшчэ не магу зразумець, як гэтая рада працуе до конца. Дайце-ка спынем. Нам сказано было, што павінна палова рады прайсці, так? Я жа бачу. Не разумею. Нічога не бачыш. Ну, тут, на жаль, складаненька. Я не ўпэўнены, што яно паўсюль будзе працаваць. На камп'ютарах дакладна будзе ўсё ў парадку. Ну, я не ведаю, як мінімум у мяне ў парадку. Мне паказвае, я не галасаваў зараз, але так. Там даже волы нейкія трэба даваць. Вось гэтага я не ведаю. Я шчыра не ведаю. Я сам зараз, гэта мой другая інтэграцыя, якую запускаю, і яшчэ па дарозе разбіраюся. Ты прагаласаваў, Рудзі, і я бачу твой голас. Ён нават на стрыме самім адбіўся, так што ўсё ў парадку. Яно неяк не вельмі ўдала паказвае па тыпу, што голас залічаны для вас. Вось, ну гэта, на жаль, я тут нічога з гэтым зрабіць не магу. Так, у нас прайшло зараз. Я толькі не зразумеў, чаму галасаванне прайшло. Мы набралі 42 галасы з 5 аднаго патрэбных. То бок, по тыпу, закон не павінен было неякі не прайсці. Дайце-ка мне момант, я паведамленне зараз прыберу, а то мне перашкаджаюць. Так, я не зразумеў, чаму прайшло галасаванне. І канкрэтна не вашае галасаванне, галасаванне рады. Бо гэты закон, нягледзячы на тое, што ён прайшоў, і гэта цудоўна, я шчаслівы. Яно вам увогуле ніяк не паказвае? Добра, давайте дачакаемся наступнага пасяджання рады і будзем там яшчэ раз спробы будзе. На бан маланка адправляецца яшчэ 100. Так, добранька. Мы ўсё яшчэ даследаванне робім новых руднікоў. У нас будзе недахоп вугля і вельмі хуценька. Мы зараз спрабуем разабрацца, як рабіць руднікі, якія будуць набіраць большую колькасць вугля. Яны па тыпу, нешта там апісанне было, збіраюць нават вугальны пыл і збіраюць яго ў брыкеты. Так, вось оно ёсць. Это даследаванне на месцы. То бок я магу альтэрнатыўныя ўсе варыянты даследаваць. Мне не абавязкова абіраць штосьці адно, я магу ўсім карыстацца. Гэта цудоўна, а як мне яго паставіць, гэтая штуку? Вось оно, паляпшэнне гэтае. Добра. На яго патрэбны зноў грошы, якія ўсё прадзяўбаў. Добра, ну прыйдзецца чакаць тады, раз ужо ў мяне грошай няма, што рабіць? Насельніцтва пакрыху. Неяк оно спачатку насельніцтва расло, зараз не, я так гляджу. Яно пакрыху запаўняе вось гэтую стужку. Добра. Нешта людзям холодна, трэба дамоў больш пабудаваць.
Дамы. А, ну так, дамы пабудаваць. Нам жа грошы патрэбны на гэта. Так, матэрыялы, здабыча матэрыялу пачалася пашыраная. Магу ли я пабудаваць? Не, на гэта патрэбна 80 яшчэ марак гэтых. 5 грошы. Угу. Мы зараз усё, у нас увесь геймплей будзе. Пачакай грошай, пакуль не з'явіцца. Бо мы не можам павялічыць колькасць заробленых грошай. Ніяк, я так разумею. У нас частка... Ага, тавары людзям патрэбна. Мы губляем грошы з-за таго, што у нас недастаткова тавараў. А для гэтага нам патрэбна яшчэ адзін раён. На які нам што патрэбна? Правільна, грошы. Давайте мы... Індустрыяльны раён вось гэты. Я магу яго дзесьці тут? Лепей тут не будаваць. Тут таксама. Ну давайте вось тут каля матэрыялаў гэтых. А, блин, там же ж лёд гэты кляты. Чакайце-ка. Нікая. Што я павінен рабіць? Ну, там же можна будаваць. У чым моя праблема? Зараз на паузу. Разбіраемся далей. Прапаную грошы адабраць у багатых і падзяліць. Мне падаецца, яны ўжо гэта некалькі разоў рабілі ў першай частцы яшчэ. Так. Я аднаго... Мяне трошкі гэтая гульня з панталыку збівае проста бясконца. У нас ёсць вось гэты раён, так? Вакол яго ёсць месца. А, яно не выкапана яшчэ. Угу. Давайте выкапаем. Што нам? Нам же не складана. Просто ўзялі і выкапалі. Падаецца, я разабраўся, што праблема. Трошки механіка з гэтым разбіваннем льда, яна настолькі... Яна невідавочная. Я не магу зразумець, дзе ў мяне выкапана, дзе не выкапана. Зараз разаб'юць гэты лёд. Мы тут яшчэ тавараў. Пабудуем індустрыяльны раён, у якім тавары будуць рабіць. Так. І дамы яшчэ. Усё патрэбна. Калі паглядзець, у нас мінус 32 дамы. Што там? Наконт каранцінаў гаворыць. Ежа пакрыху скончваецца. Тавары, матэрыялы гэтыя скончваюцца. Усё скончваецца. Бзда просто. Жывем як гэтыя. Так. Індустрыяльны раён. Вось гэта мы пабудуем. Вось так. Вось такім чынам. Няхай. Індустрыяльны раён каля здабычы матэрыялаў. Цудоўна. Раён для айцішнікаў. У мяне быў 10 раён для айцішнікаў. Во, каля гары. Відовішча цудоўнае. На вугальныя шахты яшчэ. Вось адсюль. Можна паглядзець. Нават наблізіць. Во, бачыце? Вось там вось айцішнікі сабраліся. Самыя багатыя тут. Мясцовыя. Грэюцца каля генератара зараз. Заможныя. Вугаль здабываюць. А вы што думалі? Так. Што гэта? Пасля рутыннага медычнага агляду, зробленым сталвартамі, невялічкая групоўка форстлендераў адмовілася ад гэтага дагляда. Гэтыя праверкі, гэта тое, што павінна застацца ў мінулым. Мы адаптаваліся. Гэта было з тых часоў, калі кашаль мог забіць цэлы горад. Гэта ўжо ў мінулым. Няма сэнсу урывацца ў нашу прыватнасць. Толварты ўсё яшчэ падтрымліваюць рэгулярную фізічную дапамогу, каб упэўніцца аб бяспецы сваіх працаўнікоў. Гэта важна, каб мы аглядалі здароўе грамадзян. Я згодны. Нам трэба ўсё ж такі, каб... Невялічкая падгрупоўка фростлендераў, гэта тых, хто прыйшоў, яны спрабавалі адаптавацца ў жыцці на холадзе, яны жылі даволі доўга па-за межамі горада. А сталварты гэта хлопцы, якія... Што гэта? А, можна вашае галасаванне запусціць. Добра.
А салварты гэта тыя, хто з папярэдняга капітана галоўнага ў горадзе, вось яны яшчэ яго па тыпу як паліцыя, ну, прыбліжаная. Так, я думаю, што трэба ўсё яшчэ... Ну, можна пакінуць гэта як ёсць, але адносіны з усімі пагоршацца. Антываксеры з'явіліся. Нешта такое. Там уже адбудаваліся астатнія. Так, я думаю, што гэта добра, што хтосьці даглядае за здароўем, бо гэта можа праваліцца ў нейкую херню. Мы не ў той сітуацыі, калі мы можам дазволіць сабе, ну, такое. Так што давайте, няхай даглядаюць. Нягледзячы на тое, што форстлендерам гэта не вельмі спадабаецца. Вось. Астатнія-то у горадзе жылі ўвесь гэты час. У нас усё яшчэ... Так, новы раён усё яшчэ будуецца. А новае паседжанне ўжо набліжаецца. Я толькі не упэўнены, што мы там будзем глядзець. Хай сабе кашляць толькі за межамі горада. Вось. Неблагі закон. Мы такі закон увесці можам? Так, давайте аглядаць, што у нас па законам яшчэ цікавае ёсць. Так, 3 вось гэтай галіны галоўнай, 4 асабістае наше накіраванне. Выжыванне. Дадаткі ў ежу. Што там ёсць? Натуральныя дадаткі нейкія. Ага. Калі ў добрае надвор'е будзе, калі спакойнае надвор'е, то трошкі будуць яшчэ дадавацца, ежы будзе дадавацца. Чамусьці хтосьці супраць. Новыя лонданцы і сталварты амаль цалкам. Цікава, чаму. Так, есть хімічныя дадаткі. Але, каб вы разумелі, хімічныя дадаткі ў 19 стагоддзі, ну гэта такое сабе. Не хацелася б. Але яны даволі добра падтрымліваюцца. Эфектыўнасць ежы, ну, таго... Блін, мне падабаецца ідэя форстлендераў, натуральныя дадаткі, то бок тое, што сабралі проста па-за межамі горада. Гэта не блага. А тут рызыка захварэць падвышаецца. Блин. Добра, давайте яшчэ паглядзім, што у нас ёсць. Тавары. Ну у нас уже ёсць адзін масавы выраб тавараў. Базавыя неабходнасці розныя. Карантин вось мы дадалі ўжо. Што гэта? Community сервіс. Што гэта такое? Ага. Гэта па тыпу, каб жыхары працавалі нешта на карысць горада. Прапановы. Падтрымка экспедыцый ёсць. Пашырэнне горада. Ну, то бок яны працуюць у горадзе. І... ёмаю, колькі тут варыянтаў. Назіранне за гэтымі самі, за трубамі. І... Ага, і абавязковая. Абавязкова па тыпу размеркавання. То бок вы абавязкова павінны ісці кудысьці штосьці рабіць, калі вы не атрымаеце дазволу на то, каб гэтага не рабіць. Суботнікі па тыпу такога, так. Так, суботнікамі яшчэ пачакае. Пахаванне. Цырыманіальныя і збіральныя. Так. Окей. Цікава. Ёсць два варыянты пахавання. Адзін з іх цырыманіальнае. Як яны ёсць, цалкам захоўваюцца. Але ёсць зборнае пахаванне. Зборнае пахаванне, што тыя, хто памёр, з іх возьмуць тыя часткі цела, якія могуць быць карысныя для горада, для іншых медычных устаноў. Усё астатняе будзе спалена. І попел будзе адданы людзям. Добра. Давайте пакуль з ежай разбярэмся, бо у нас там яе таксама не вельмі шмат. Калі будзе добрае надвор'е, няхай збіраюць натуральнае. Я прапаную. У нас за дакладна 20 галасоў ёсць. У сумневах яшчэ 30 і супраць 38. Прапанова ёсць. У вас, як звычайна, у вас 40 галасоў. Гэта шмат. То бок калі, ну, неважна колькі вас галасуе, у вас будзе 40 галасоў. Вось, таму
Зараз мы галасуем за дадаткі ў ежу. Ты, якія натуральныя дадаткі, якія можна сабраць па-за межамі горада, і калі будзе спакойнае надвор'е. Я думаю паменшыць, так. Я думаю паменшыць 10 до 20, бо гэта вельмі лёгка робіць прасоўванне некаторых рашэнняў. Добра, давайте зараз галасаванне гэтае... ну я ж магу зараз змяніць, мне ж не абавязкова запускаць яго. Давайте я зараз падніжу адсотачак трошкі. Ну як трошкі? Давайте 40 10 на 20, вось так. Гэта будзе салідна ўсё, можа 25 давайте, так. Гэта салідна ўсё яшчэ адсотак. Я там не магу. Ну, 24 будзе. 24 адсоткі ад вас. Добра. Галасаванне. Выжыванне, ежа, дадаткі. Галасаванне запускаю. За гэта левы варыянт. Супраць правы. Бачу, галасы ідуць. Хімію мы, калі гэты закон не пройдзе, то ён проста застанецца як ёсць. То бок ніякіх дадаткаў. Калі у нас не будзе хапаць ежы, то можа быць мы перайдзем на больш экстрэмальны варыянт. Ну, ўсё навокал хімія. Там проста хімічныя дадаткі, хутчэй за ўсё, нешта з вырабы з нафты будуць, хутчэй за ўсё, каб вы разумелі іх тэхналогіі. 4 галасы бачу. Давайте спыняю галасаванне. 1 супраць і 3 за. Гэта было галасаванне Твіча. Зараз у нас набраў 49 і закон прайшоў. 49 галасоў за гэты самы ад самого. Мне падаецца, я зразумею, як гэта працуе. Зверху паказваецца галасаванне вашае, знізу паказваецца галасаванне рады самой. То бок у нас 49 галасоў плюс 20 вашых галасоў, наверное. Прыкладна так, я разумею. Так, дзякуючы гэтаму закону мы пачалі нават збіраць трошкі набіраць ежу. До нас дамаем з паўзы. Ні халера не зразумела, калі шчыра ў гульні час ад часу. Нам не хапае працоўных. Цудоўна, блін. У сэнсе не хапае працоўных. Людзі, вы што, ачмурэлі? А хто працаваць будзе? 78 людзей хварэе, але нават з імі у нас будзе недахоп па раёнах. Вельмі холодна стала. Некалькі людзей памёрла до смерти. Нам трэба... нам трэба пабудаваць яшчэ раён, у якім яны могуць хавацца. Жылы. 31 дом. Чмурылі? Так, вы давайте... Гэты раён няхай будзе тавары рабіць. Блін, ну тавараў яшчэ ўсё яшчэ не хапаць. Што ж такое? Вось, зараз трошкі прыбытак грошай падвысіцца. Я так бачу, то нам матэрыялу будзе не хапаць, каб здаяк. Я думаю, што мы можам пашырыць вось гэты раён вось сюды. Это не будзе шмат нам каштаваць, але мы больш будзем матэрыялаў здабываць. Мне яшчэ цікава, чаму ён не працуе? Вы што робіце, людзі? Нейкая падзея новая. Смерці з-за холаду. Праблемы ў горадзе. Стюарт. Холод забраў... хваля холаду забрала жыцця ў горадзе. Мы знайшлі людзей, якія замёрзлі на вуліцах. Але не толькі на вуліцах, але таксама ў некаторых дамах і працоўных месцах. Ну, у нас не хапае зараз цяпла. Насамрэч. А ці магу я падвысіць нейкую працу генератара? І запасы скончваюцца. Нам патрэбны новы матэрыял. Ну, зараз пашырэнне гэта можа нас выратуем. Выглядае, што мы пачынаем прайграваць? Выглядае, што так.
Я скажу, самая вялікая памылка была аддаць шмат грошай партыі нейкай, там, не памятаю каму, лондонцам я даў, альбо фростлендерам. Трэба было пагадзіцца на іх нейкія ўмовы і заняцца гэтым. Бо грошай ні на што не хапае зараз. Так, ну тут трошки матэрыялаў пачалі здабываць. Але ўж ўсё роўна не хапае матэрыялаў на ўсё. Яшчэ 80 чалавек замёрзла. Ды што ты будзеш рабіць? Ну і так, я не магу палепшыць ні будынкі, нічога, бо ў мяне няма If ресурсаў. you're unsure whether foraged food additive is safe for consumption, consult your local scout office. Яшчэ халадней становіцца. Патрабаванне, мы зараз замерзнем нахрен просто. Там чакаецца пацяпленне невялічкае. Так, чакаецца пацяпленне, але ж, ну я не ведаю нават. І працягнем мы туды. Ну так, і дамы, якія дамы нам. Нам патрэбна працоўных толькі для таго, каб дадаць яшчэ дамоў. Вось такая вось халера. Я магу неяк проста пабудаваць гэты раён, пашырыць яго. Вось так. Просто каб можа дамоў купіць. А дамы нам патрэба, каб дадаць працоўных? Я так разумею, што калі... Я не ўпэўнены, як дакладна ўсе механікі яшчэ працуюць. Блін, людзі літаральна пачынаюць замярзаць нахрен. Тут, мне падаецца, вось гэтая чырвоная, гэта недобра. І вось гэтая нафта па баках экрана, мне падаецца таксама, гэта дрэнны сігнал. Нешта ўсё выглядае ўсё горш і горш. У нас няма месца, дзе людзям хавацца ад холаду. Давайте я трошки спынюсь. Вось, і за гэтага у нас не павышаецца насельніцтва, і нават калі б яно павышалася, людзі працягваюць замярзаць. Зараз воды адпіў. Што у нас у дамах адбываецца? Миллер, 12 гадоў, піша нешта у гэтым самым, вучыцца пісаць. Ну так, школу трошки паляпшаюць становішча. Каб здана нам, я вось так гляджу, чырвоненькае нешта, ўсё ў нафце, ўсё затякае. Дакладна не да добрага гэта ўсё. Катастрафічны холод. Упс. Я магу хоць нешта зрабіць, каб сваё становішча хоць палепшыць, хоць трошки. Паседжанне савету. Вы глядзіце, нават тут бачна, што зацямненне такое з'явілася. Так. Пахаванне. Не, давайте нешта з горадам. Базавыя неабходнасці. Напрыклад, ежа, адзенне даецца без кампенсацыі, але рознымі практыкамі. У залежнасці ад доступа горад можа ўпэўніцца таму, што каб усім грамадзянам далі ўсё, што ім патрэбна, каб выжыць просто бескаштоўна, уключаючы базавыя рацыёны і адзенне. Я не думаю, што мы такое зараз сабе дазволіць можам. Альбо адваротны варыянт, каб за гэта прыйшлося плаціць. Базавыя рацыёны і адзенне. Эфектыўнасць трошки больш грошай і эфектыўнасць фабрык. Я думаю, што у нас не толькі шмат выбараў. Давайте я выстаўлю гэта, каб яны плацілі за базовые рэчы. Мне падаецца, вы можете галасаваць супраць, калі жадаеце. У вас есть 24 галасы, я запускаю галасаванне.
Што нагадваю, што галасаванне дае. Я прапаную патрабаваць грошы за базавыя рэчы, за ежу, ну і адзенне. За базу, нават самае пачатковае. У нас падаткі ёсць, нам проста іх не хапае. Гэта за мае памылкі іх не хапае ў асноўным. Галасаванне. Я не ўпэўнены, што нават калі я гэта прасуну, гэта нас выратуе. Сітуацыя выглядае даволі дрэнна. 5 галасоў бачу. Угу. І буду скончваць зараз галасаванне. 4 за, 1 супраць. У нас набралося 60 галасоў ад Рады і ад вас яшчэ на 24 галасы. Так. Задавальненне людзей гэта не падвысіць. І нашу сітуацыю гэта, магчыма, не выратае. Дрэнна. Аптэкар. Угу. А у людзей з'яўляецца, яны баяліся дагэтуль прасоўваць свае ідэі, ну, жыхары, яго думкі, Рубі Кінг, 27 гадоў, аптэкар. Яны дагэтуль баяліся прапанаваць нейкія ідэі, таму што кіраваліся жалезным кулаком капітана, і зараз у іх, ну, з-за таго, што зараз Рада ёсць, у іх з'яўляецца думкі, што, можа быць, ўсё ж такі атрымаецца нейкія штосьці. Ну, дагэтуль яны проста чапляліся адзін за аднаго, каб выжыць. Зараз жа, можа, нейкія мары атрымаецца здзейсніць. Вось. Новы голас, пілігрымы. 7% горада. 545 фростлендераў арганізавала новую фракцыю. Гэта пілігрымы. Так, рэлігійнае кам'юніці, сабранае ў традыцыях. Ім не падабаецца масавы выраб прадуктаў, які ў нас ёсць. Плата за... Сур'ёзна? Ім не падабаецца. Ну, добра, першыя 2 пункты яшчэ згодны. Масавы выраб тавараў. Адзін з нашых законаў, мы масавым вырабам займаемся. Неабходнасць плаціць за базавыя рэчы і абавязковыя школы ім не падабаюцца. Так, добра. Яны лічаць, што дзеці павінны навучацца ў сем'ю. Мы ўсё роўна ўсе замерзнем. Хутчэй за ўсё 100%. Так, ну добра. Мне падаецца, каб здана. Вы паглядзіце на гэты эфект, які ўсё крывава, чорна, нафтавае. А можна скрасці бюджэт горада і зрабіць ногі? Можна, толькі чакаць нас будзе вось гэтая белая пустэча. Вось што нас будзе чакаць у гэтым выпадку. Так, гэта ў нас што? У нас тут эфектыўнасць знізілася. Таму што чаму? Чаму тут знізілася эфектыўнасць? Людзей не хапае. Хутчэй за ўсё за людзей, не захопа людзей. Так, у нас хапае тавараў, хоць штосьці у нас зараз хапае. Дзякуй вялікі. Месца для жыхароў усё яшчэ недахоп. Можа яшчэ раён пашырым? Давайте. За тыя грошыкі, што набраліся. Абавязковыя школы таксама аплачваюцца? Не, гэта за кошт горада. Па тыпу абавязковыя школы, яны бясплатны. Прыгожы горад, гэта Мінск вельмі чысты. Тут нафта цячэ па вуліцах. Каб зданам. 100% мы зараз ужо памрэм і проста пачнем главу па новай. Таму што я яшчэ не разбіраюся, як гэта ўсё працуе. Наконт гульні, па тыпу, я ўжо выказваю гэта ў пачатку стрыма, паадчуваць так-то механічна. Гэта тая ж самая гульня, якая была раней. То бок гэта першы Frostpunk, таму што замест дамоў у нас раёны, але працуюць яны тэхнічна тое ж самае. Але ж па адчуваннях гэта зусім іншае.
Зусім іншая халера. Вы паглядзіце па тыпу, раней там чалавечак па вуліцы ідзе, і ты такі, о, блин, там чалавечак, як яго клічуць. Зараз вось толькі тыкну на раён, набліжу, і вось там па тыпу десяткі людзей, і гэта, там трупы збіраюць, ё-маё, наблізіў. Вось, і гэта зусім іншае адчуванне, таму што мы гаварым, ну, 7400, ну там 100 людзей туды, 200 людзей сюды, ды похер. Ой, зусім іншае адчуванне. На Tactical Breachers адпраўляецца 9500. Нешта ў мяне алёрта не чуйна было дзейна. Лепш не прыглядацца, танк. Ситуацыя такая сабе. Павінна хутка пацяплець, таму мы, можа быць, яшчэ трошкі працягнем. Толькі з цеплынёю я не ўпэўнены, што мне рабіць. Па тыпу вугаль у мяне і так здабываецца на максімум з таго, што я магу. Уздым, так. Настрой людзей вельмі жорсткія. Будзе паўстанне хутчэй за ўсё. Яшчэ 75 чалавек памерла. Усё яшчэ ўсіх пасяліць няма куды. І што я павінен рабіць у гэтай гульні, а? Каб гэтага хапіла. Ну давайте, можа, вось сюды я побудую іх вось так. Яшчэ трошки дамоў. Усё на даму у нас пойдзе зараз. Тут раён яшчэ пашырым. Вось так. Няхай. Мне падабаецца большая персаналізацыя, я згодны. Не глядзячы на тое, што механічна яна тое ж самае, вельмі блізкая. Тэхнічна за просто вось, ну, дадалі некалькі элементаў і пашырылі маштабы, яна ўжо зусім нават не звязаная дзве гульні. Ізаліраваныя дзеці, падтрыманы карантын. Гэта вось за нашага рашэння. Стюарт, ёсць праблемы з нашай палітыкай карантына. Абавязковае падзяленне ад каханых складана для ўсіх, калі яны павінны ўйсці ў карантын. Асабістасць для бацькоў, у якіх дзеці знаходзяцца ў карантыне самі па сабе. Адна такая маці прыходзіць да карантыннай зоны, да карантыннага будынку кожны дзень і пытае, каб яе пусцілі да яе сына. Ён смяротна баіцца заставацца адзін, ён не справіцца без мяне. Ці мы павінны дазволіць здаровым бацькам наведваць сваіх хворых дзяцей? Так, першы варыянт. Дазволіць. Адносіны з пілігрымамі падвысяцца. Але колькасць актыўных працаўнікоў будзе зніжана. Альбо можна сказаць, што не, ніякіх выключэнняў. Чат, я прапаную вам прагаласаваць за гэта. Паглядзім яшчэ гэтае галасаванне, як працуе. Ваше галасаванне. Там нешта пашарыць, ё-маё, я думаў, там прасцей будзе. Я зараз бачу галасаванне. 80% за тое, каб забараніць здаровым бацькам уходзіць у карантын. 83% нават ужо. Я спадзяюся, ўсё нармальна за тым галасаваннем, бо гэта я прасачыць не магу зараз. Не слухаць гэтых пілігрымаў. Ну, зараз пакуль па галасаванню якраз такі... ну, па тыпу 83% супраць пілігрымаў. Так што, ўсё так і ёсць. Добра, давайте канец галасавання. Абраў варыянт забараніць усё ж такі. У нас карантын, сур'ёзная справа. Што такое? Дзе там? А дзе раён? Гэта па тыпу яго пашырэння так выглядае? Мне літаральна выглядае так, быццам бы ўсё... вось іх перабудоўваюць. Выглядала так, быццам бы мне ўвесь раён знеслі. Не гледзячы на тое, што будынкаў хутка будзе хапаць для ўсіх, цеплыні гэта не дадае. Як я павінен гэтую праблему вырашаць, я нават не ведаю. Ну добра. Ёсць довольныя будынкі, хоць штосьці ёсць. Так. І што далей?
З цеплынёй як разабрацца. Вось гэты момант я яшчэ нават у туторыяле не разабраўся. Па тыпу, што я павінен з гэтым рабіць? Так, пылавы руднік. А? Тут яшчэ нейкая падзея. Стюарт, малады хлопчык, хлопчык, маці якога кожны дзень прыходзіць, агрукае ў дзверы, яму вельмі дрэнна. Нашыя доктары не могуць патлумачыць, чаму ён не адказвае на медыкаменты, якія так жа сама, як і іншыя пацыенты. Яны баяцца, што дзіцё можа ніколі поўнасцю не восстановіцца. Гэта результаты нашых рашэнняў. Окей, трагедыя у нас тут пачынаецца. Па рэсурсах плюс-мінус мы выйшлі ў плюс. Толькі выпраўляецца ўсё гэта не таму, што мы такія малайчыны, а таму, што людзі гінуць. Вось чаму. Літаральна, людзі зараз загінаюць, і нам патрэбна менш тавараў і больш месца ў будынках з'яўляецца, і менш ежы патрэбна. Вось такая штука. Паседжанне савета. Наша рада. Што мы можам яшчэ накласці? Тут ужо абранае. Тут таксама. Дапамога ў горадзе. Так, невялічкую колькасць рэсурсаў. Неабходнасць у цяпле. Вось гэта, мне падаецца, зараз нам можа дапамагчы, і пілігрымы гэта падтрымліваюць. Гэта ў нас самая зараз незадаволеная групоўка. Гэта спецыяльная групоўка людзей на валанцёры, яны будуць займацца тым, што будуць даглядаць за нашымі трубамі, каб з імі ўсё было ў парадку. Трубы, якія цяпло перадаюць. Якая пазітыўная гульня? Ну, вось. Выжывача ва ўсе бакі. Давайте. Тады галасаванне, каб даглядалі за трубамі у вольны час. Лепей, чым тэлевізор, 100%. Так, запускаю галасаванне Твіча таксама. Калі вы пацверджваеце, што вы жадаеце, каб у нас... Блин, яно некая... Для мяне нейкую халеру зараз паказвае. Калі вы жадаеце, каб у нас з'явілася групоўка людзей, суботнікі, карацей, па дагляду за трубамі, лепей за тэлевізараў няма, будуць за трубамі даглядаць. Цудоўна. Цудоўна. Вось, калі за такое, то галасуйце «Эй», калі супраць, то «Ней». Супраць дагляда за трубамі? Ну, блин, это ж весело. Галасы ідуць. Яшчэ ідзе галасаванне. 6 чалавек бачу. І тут я буду 10 скончыў. Галасуем. 5 за, 1 супраць. Ну і набіраем галасы. 48 ад рады самой. І плюс яшчэ галасаванне Твіча. Прасунулі. Конкурс на самую прыгожую трубу. Дзякую ім вялікі, паназіраюць. Патрабаванні ў цяпле знізіліся. Але ж я не ведаю, як выправіць гэты яшчэ мінус 222. Я магу нешта штосьці зрабіць? Генератор. Тут ёсць овердрайв. Ты што, мой, блин, дзе я ўсё сядзеў? Уключаем овердрайв, няхай будзе больш цяпла. Вось, цяплей трошкі будзе. Пратрымаюцца яшчэ, можа. Але ж, што я магу? Генератор дае вось гэтую колькасць. Я магу паляпшэнне нейкае на генератор пачаць кідаць? Уцяпленне дамоў. Уцяпленне з азбеста. Цудоўна. Які яшчэ? Ага, это літаральна адзіны варыянт, які прапануюць усе. Супер тэхналогія. Ну што, уцяпленне з азбеста? Вітаю, Вулшара. Так, я нешта пропусціў. Пайшлі з азбеста уцяплення рабіць.
Каб хто не замёрз, памёр ад раку. Мне падаецца, смерць ад рака гэта зараз мінімальная праблема наша. Так, стало цяплей. Генератор усё яшчэ у нас будзе в овердрайве. З овердрайвам ён дае трошки больш цяпла. Але доўга мы так не можам рабіць. Нягледзячы на тое, што зараз пацяплела, усяго мінус 30, гэта ўсё яшчэ праблема. Адкуль у нас асбест? Гэта складанае пытанне. Наш горад разваливаецца на кавалкі зараз у любым выпадку, і гэта адзінае, што у нас ёсць. У нас неэфектыўны здабыча вугля увогуле. Але крызіс, зараз крызіс, які ў нас амаль нас застаў, ён пакрыху выпраўляецца. Так, яшчэ руднікі палепшаныя. Будуць патрабаваць больш матэрыялаў. Але патрабуюць яшчэ таго, чаго ў нас няма. Гэта ядры гэтыя. Што ў нас ёсць яшчэ? Рэсурсы. Ё-моё, тут, блин, столькі тэхналогій. Ё-моё, гульня. Тут, вы паглядзіце, тут 5 галін. Халера. Тут вы ўсім гэтым разбірацца. Так, кампенсацыя за працу. Даглядванне. Блок будынкаў. Как умясціць у горадзе больш людзей? Добра. Гэта лагістычная. Гэта рэсурсы. Блин. Нешта накідалі на мяне, ё-моё. Фабрыкі. Што за фільтрацыйныя вежы? Вежы, каб фільтраваць гэты мост. Як ён? Мох, по-моему. Не? Вентыляцыйная вежа. Што гэта? Як палепшыць... гэта палепшэнне паветра ў горадзе. Зразумеў. Добра, пакуль халяра з ім. Паветра ў горадзе гэта дадатковая праблема, якую мы будзем вырашаць, калі яна будзе праблемай. Так, плата. Бонусы за эфектыўнасць і роўная паплата ўсім. Таксама не вельмі важна. Нам самае галоўнае зараз з вуглем нешта вырашыць. А што? Так, шпіталі. Што з маладымі рабіць? Блин, не. Гэта ўсё за бакрэвам ніяк горада не звязана. Доступ да нафты патрабуе. Нам патрэбна да нафты дабрацца па тыпу фізічна, я не разумею. Зараз на паузу паставлю. Там просто для тэхналогіі патрэбна фізічна дабрацца да нафты. Я так разумею, што гэта... Блин, а дзе? Як мне паглядзець рэсурсы? Нафта у нас ёсць дзесьці паблізу тут? Не бачу. Увогуле не бачу, яе просто няма тут. То бок мне патрэбна будзе дабрацца, можа, да гэтых вось, да старых станцый і экспедыцыі зладзіць. Толькі тады яно адчыніцца. Гульня просто нічога не падказвае. Так, а на гэта ў нас людзей не хапае. Я так разумею, што мы запаролі ўсё роўна гэтае наше праходжанне, нам трэба будзе главу перапачынаць. Каб зэканоміць месца, трэба вырошчваць маленькіх людзей. Вось. Працуючыя дзеці. Просто выкарыстоўваем іх і ўсё праблему вырашаем. Калі вы старэй за пэўны ўзрост, да свету з гораду. Вось вам мароз, ідзіце туды. Так, крызіс мы пакрыху у нас крызіс выпраўляецца. Нафта экран не залівае, гэта ўжо цудоўна. Жаўцеюць нашыя гэтай лініі ў горадзе. Тут яшчэ чырвоненькая нездаволеная. Але сітуацыя выпраўляецца. Я што думаю? Нейкія сполахі, ўсё нешта адбываецца. Захаціць. У нас ўсё яшчэ не хапае людзей, якія бы... просто працоўных не хапае. Тупа працоўных. Я вось думаю, што з гэтым рабіць. 305 хворых. Ну, каб і што, і як я павінен? Што я з гэтым зраблю? Колькасць людзей не павялічваецца, не?
пакрыху павялічваецца. Але 400 працоўных мне гэта не дастане з ніадкуль. Давайте здабычу ежы трошки аслабім, для таго, каб у нас хапіла больш працоўных для здабычы вугля. Людзі спрачаюцца наконт таго, што чаму вучаць у школах. Некаторыя лічаць, што мы павінны знізіць тэарэтычныя веды і прапанаваць больш трэніроўкі на выжыванне. Мы запаўняем головы гэтых дзяцей лічбамі і бескарысным смеццем. Адзін з трапераў незадаволены. Нам трэба ўзяць іх на паляванне, каб яны вучыліся там. Некаторыя супраць і прапануюць літаральна супрацьлеглае. Нам трэба навучыць дзяцей, як думаць і прыходзіць да новых рашэнняў, замест таго, каб паўтараць старыя практыкі, гаворыць інжынер. Што нам патрэбна рабіць? Першы варыянт выжывання, другі варыянт навука, трэці баланс. Так. Першы варыянт, што плюсы. Школы зараз больш не павялічваюць хуткасць даследаванняў, але даюць замест гэтага ежу. І гэта падвысіць адносіны з форстлендерамі і пілігрымамі. Навука жа яшчэ хутчэй адбываюцца распрацоўкі навуковыя. І падвышае адносіны з новымі лонданцамі і сталвартамі. А збалансаваны проста злуе ўсіх. Нельга дзяцей на працу можна, по-мойму, было. Не, гэта канкрэтна, што патрэбна з дзецьмі рабіць. На жаль, на працу, по-мойму, такога варыянта не было, я магу зараз не мець рацыі ўвогуле. Давайте апытаначку. Першы нагадваю, гэта больш на выжыванне, другі гэта у нас больш навукі, трэці збалансаваны варыянт. Меркаванні трохі падзяліліся. Усё яшчэ больш за навуку. Яшчэ далей разбіваецца. З'явіўся варыянт забалансаваны. У першым было так. У другім, калі шчыра, мяне яна трошки збівае. Яна па тыпу як такая Вікторыя 3, для тых, хто быў на стрымах па Вікторыі 3. Так, галасаванне. Ну што вы робіце з галасаваннем? Мне прымаць за вас рашэнне, што 43 і 43 ідуць на першы і другі варыянт. Ось. Ну давайте тады за навуку. Я ў гэтым варыянце возьму. Але, давайте я падкіну дайсік сабе. Рашэнне будзе вырашыць проста выпадак. І выпадае за навуку. Зараз больш канцэнтруюцца на навуцы. Гэта цудоўна. Што і плюс і мінус, таму што ежа таксама было бы няблага, але так выпало. У нас быў выбар альбо тое, альбо другое. Так. Літаральна аднолькавыя 43% за адно і 43% за другое. Роўна падзялілася. Цудоўна. Матэрыялаў усё яшчэ не хапае ні халеры. Пабудаваць мы нармальна не можам, таму што нават не гледзячы на тое, што зараз у нас хапае грошай, але ў нас не хапае працоўных. Я не ведаю, адкуль узяць працоўных нам. Я так разумею, што мне абавязкова патрэбна ў гэтай гульне будаваць вось гэтыя станцыі. Бо без гэтай станцыі, я так разумею... ну як я яе пабудую, калі ў мяне няма нічога. Так, давайте мы накапілі зараз ежы. Я зараз адзін з раёнаў. Вось, так будзе менш ежы. І ў мяне з'явіліся вольныя людзі. Разаб'ем зараз лёд, калі ласка. Разаб'ем лёд да гэтай... што ты робіш, гульня? Так. І да станцыі дабраліся. І тут яшчэ пачысцім. Адкуль людзі? Я вызваліў зараз адзін з раёнаў, сказаў, каб яны не на максімальную працавалі, каб менш людзей у ім было. У нас аўтаматычна знізілася эфектыўнасць у некаторых іншых раёнах. Вось. І зараз цепла хапае.
Блін, я може неправильно нешта гуляю в гэтую гульню, мне падаецца. Яшчэ... Так, овердрайв выключаем. Цяпла хапае зараз усім. А, трошечки не хапае. Калі я падвышу. Вось так, працоўных. А, іх потым будзе не хапаць на... ну, цудоўна. Зараз можа вызваліцца тут, і мы направім гэтых, накіруем гэтых людзей на станцыі гэтыя. Так. На лагістычна патрэбна 400 людзей. Будаваць я не магу. О, яшчэ 1000 людзей дадалося з ніадкуль. Цудоўна, людзі. Мне падабаецца, што вы зрабілі? Горад расце. Прырост насельніцтва. А, то бок яны не павольненька павялічваюцца, а выбухова. Цудоўна. Я не ведаю, як гэта насельніцтва працуе, але калі запаўняецца асабісты ланцужок, не, там стужачка такая там зверху злева запаўняецца, то у нас выбухова атрымліваецца 1000 чалавек такая. Канібалізма няма? Не ведаю, там вельмі шмат яшчэ рашэнняў у радзе, я, блін, баюсь тут залазіць. Дадаткова 1000 людзей. Спыняем зараз. Гэта людзі, якія мне былі патрэбны. Лагістычны цэнтр давайте пабудуем. Вось гэта. У нас ёсць вольныя людзі, каб папрацаваць і здабыць нам яшчэ вугля дадатковага. Мы нават набіраем зараз вугля. Наконт гэтага. Трэба пашырыць, можа, раён? Ось так. І ў яго мы можам дадаць новы тып рудніка. Гэта нам патрэбна па квесту. Мы нарэшце выконваем квест. Квест быў навучыцца здабываць больш вугля. Залішних не будзе. Мы зараз усіх да працы паставім. У нас наадварот недахоп быў. Ежы у нас не хапае. Вы зараз... Ага, усё, усіх вольных мы занялі. Окей. Жорсткая эканоміка. Стюарт. Зараз, калі мы патрабуем грошы нават за базавыя рэчы, некаторыя не беспрацоўныя сем'і не могуць дазволіць сабе рэчаў. А праца ідзе толькі тым, хто самым заслугоўваючым яе. Калі гэтых людзей пакінулі па-за межамі, гэта іх праблема. Яны павінны працаваць больш замест таго, каб чакаць ад горада, каб ён вырашыў усе іх праблемы, сказаў адзін са сталвартаў. Астатнія больш збалансаваны і гавораць, што мы маглі бы дапамагчы ім з тыднёвай дапамогай. Калі мы не можам прапанаваць ім працу, мы дадзім ім бюджэт. Гэта яны павінны выкарыстаць яго мудра. Што нам трэба зрабіць? Першы варыянт. Разрабіць выплаты тым, каму яны патрабуюцца, альбо другі варыянт, няхай разбіраюцца з гэтым самі. Падатак на дармаедаў? Не-не, яны... Падатка няма. Мы проста не даем ім, калі у сям'і няма працы, то яны не зарабляюць грошы, а мы патрабуем зараз за ўсё грошы. За ежу, за вопратку, а без вопраткі ежы тут замерзнуць і памерці лёгка вельмі хуценька. Вось. І два варыянты. Гэта даць ім грошы, ну, па тыпу выплаты тым, хто беспрацоўныя зараз. А беспрацоўныя будуць, нейкі пэўны адсотак будзе ў нас беспрацоўных. Мы не можам такога, каб у нас усе былі заняты ў эканоміцы. Вось. Альбо сказаць, не, нахрен вас. У Беларусі ввялі падатак на дармаедаў. Ну, тут не хапае трэцяга варыянта. Яны проста не разбіраюцца. Няшо яны эканоміку... Так, давайте, галасаванне. Ваши варыянты. Нагадваю, першы варыянт гэта даць ім грошай. Другі варыянт сказаць, самі разбірайце з гэтымі вашымі праблемамі. Так памруць жа, а потым зноўку працоўных не хопіць. Дакладна, за гэтага я поўнасцю падтрымліваю аплату, ну, выплаты людзям, якія не могуць сабе гэта дазволіць. Таму што ў эканоміцы нам потым гэта людзі спатрэбяцца. Не зараз, дык потым. Так, у нас трошки падзяліліся меркавання, але ўсё яшчэ лідуе выплаты.
Давайте возьмем выплаты. Будуть додаткові виплати їм. Тому наша ж зацікавленість у тим, каб усім даць працу. Гэта яшчэ будуецца. Які прыгожа, вы паглядзіце. Зараз у прагрэсе гэта нашы скауты, карацей, яны будуць за межы нашай тэрыторыі выбірацца. Мне цікава, як гэта працуе. Паліва для будучыні. Недахоп звычайных правілаў сярод людзей могуць прывесці да праблем, але дэбаты ў ўрадзе мацуюць будучыню горада. Усе бянтэжацца наконт моманта, калі нашы апошнія запасы вугля скончацца. Нам патрэбна даследаваць землі па-за межамі горада, каб сабраць яшчэ нейкія сродкі паліва. Альбо ў горада не будзе аніякай будучыні. Нам патрэбна знайсці больш паліва. Новы квест пабудаваць лагістычны цэнтр на старой станцыі і знайсці перманентны сродак паліва па-за межамі горада. Но, як вы разумееце, я ўжо напалову ў гэтым працэсе. Па тюленяў пайшлі. Давай шукаць, дзе там тюлені нашы былі. Яны ж бясконцыя там. Гэта ж тюлені. Так, як працуе насельніцтва? Я вось зараз гляджу. Наше насельніцтва пакрыху павялічваць, таму што мы задавальняем базавыя патрэбы. Можа, дамоў бы пабудаваць яшчэ было бы няблага. У нас былі нейкія рашэнні навуковыя для павялічэння. Так, это ўцяпленне. Ну вось азбества. Паглядзіце-ка. Я толькі паглядзіце на гэтыя дрэватэхналогіі. Пакрыху такая залатая лінія, па тыпу як з плямы мазута выплывае проста. Так. Мне толькі цікавіла, я зараз прыпыню. Я бачыў, дзесьці было паляпшэнне на тое, каб больш людзей памяшалася ў дамах. Вось гэта можа блок. Ніхто не падзяляе больш гэтую ідэю. Ага, тут ёсць невялічкая ідэя, якая агульная для фростлендераў і лондонцаў. Субсідыраваны блок дамоў. Гэта што ў нас? Вежа, якая дазваляе схавацца тым, базавы прытулак для працоўных і іх сямей, якія падтрымліваюць горад, то бок для тых, хто на працоўных месцах такое рашэнне. На працоўных месцах дадатковае месца для жыцця. Так, яшчэ адзін. Дэнс, гэта па тыпу плотны, уплотнёны блок дамовы, то бок яшчэ там больш людзей можа жыць. Патрабуе больш цяпла. Я так не той, каб... верагоднасць хваробы падвышаецца ў такім. І яшчэ адзін блок. Просто таксама, ён не... па тыпу панелечка. Яшчэ варыянт. Не вельмі уплотнённы, але ўсё ж такі дае дадатковае месца. Можна як паляпшэнне ставіць у розных раёнах. Мне вельмі падабаецца варыянт. Гэта альбо уплотнённыя, альбо вось гэтыя звычайныя. Давайте вось пакуль звычайны, таму што яго падтрымлівае літаральна 70% горада. Давайте зробім тое, што яны жадаюць больш. Бо месца не хапае. Размясціць усіх у нас не атрымліваецца проста. Так, даследаванні далей ідуць. Мы чакаем, пакуль у нас будзе гатовы гэты аўтпост, які будзе адпраўляць па-за межы горада у нас даследаванне. Будзем разведваць тэрыторыю. Давай. Ёсць. Можам аглядаць замёрзлыя землі навокал Новага Лондона і знайсці сродак крыніцу паліва, каб упомніцца ў нашай будучыні. Вау, паглядзіце. Мне падабаецца гэта. Кайфуй, зараз на паузу. Я, на жаль, не магу наблізіць.
Ну, по типу, коли я наближаю, он одноразово переключается. Але там механично крутятся генераторы и золотые такие невеличкие домики. Довольно приколдосно выглядает. Кайфово. Так. Замерзлый это залив. Холмы. Тяснина и это самое. Highlands. Ну, по типу, предгорье. Ну добре, у нас є тільки одне місце, яке можна доглядати зараз. Часовые сховища. Великая колькость людей и падаючие запасы палива заставили шматлікіх рэзідэнтаў Новага Лондона схавацца ў гэтых часовых схованках, пабудаваных навокал цёплага рудніка, не рудніка, гэтага hot-spring. Як яна? Крыніца, цёплая крыніца. Яго насельніцтва чакала каб палепшылася становішча, каб яны маглі вяртацца дадому. Узяць іх дадому. 2665 лондонцаў нам будзе. Я думаю, што трэба іх узяць да сябе. Бо працоўных у нас усё яшчэ недахоп трошачкі. Здымаем з паўзы. Як шмат тут людзей працуе. Так, у нас будзе тады каму здабываць вугаль у гэтых шахтах, бо колькасць людзей невялічкая. І ежу мы таксама можам лёгка выбраць вось такім чынам. Просто заставіць людзей працаваць. Мы можам яшчэ здабываць. Нам трэба здабываць больш матэрыялаў. Нам патрэбна яшчэ адзін раён. І жытло. Што ж вас так усіх? Дзе я на вас усіх грошы знайду? Так, у нас заявілася працоўных. Отправляем гэтых працаваць. Отправляем гэтых працаваць. І вось гэты таксама будынак поўнасцю няхай працуюць. Атрымалася? Атрымалася. Усе яшчэ ёсць недахопы. Там і сям. Але сітуацыя трошкі выправілася. Гэтыя грошы, так? Капіталісты клятыя. Усё патрабуюць грошы ад мяне нешта. Я так просто сказаў, пабудуйце, калі ласка. І яны такія, добра, і пайшлі будаваць. Вось было бы прасцей, так? Так, ежа будзе пакрыху скончыцца, але матэрыялу і дамоў нам не хапае больш крытычна. Я прапаную вось тут матэрыялаў у нас недахоп. Мы вось гэта захопім. Вось так. Няхай там лёд трошкі пачысцяць. Звонку давайте адправім нашых даследавальнікаў у предгор'е. Я могу их отправить? Потребуется 20 команд. А сколько у нас есть? 15. Ага. Не могу туда отправить. Тут потребуется 10. Тут потребуется 10. Тут 20. Добре, мы поширим яшчэ лагістычныя каманды, але няхай у замерзлые... Что я, магчыма, знайду людей тут. А тут у мяне, верагодна, што знайду ресурсы. Мне потребуюцца ресурсы, так што сюды няхай ідуць. Гэтую тэрыторыю даглядаць. Блин. Вось она, по краху разглядаецца там. Вітаю, Нернурэм. У нас по краху наш горад толькі што выйшаў з крызіса, які я сам зрабіў. У нас по краху скончваецца вугаль, і гэта трагедыя, насамрэч. Бо по крыху гэта ператварыцца ўжо наступны крызіс. У нас засталося 80 тыдняў да таго моманту, як у нас скончыцца ўвесь вугаль увогуле. Я так разумею. Гэта вугаль, які яшчэ не здабыты застанецца. Давайте яшчэ... Ага, на гэта грошы не хапае. Ну, добра. Так, расчысцілі тут тэрыторыю. Здабыча матэрыялаў, калі ласка. Здабыча. Гэта 6 раёнаў будзе. Ну, не той, каб шмат я змагу зрабіць за гэтым. Вось так. Ці няма планаў згуляць у Age of Mythology Retold, якая нядаўна выйшла? Пакуль не было. Але я шчыра, тут столькі ўсяго выходзіць, што я не упэўнены, за што ўзяцца-то. У мяне было планы, можа, паглядзець за нешта Хозіс, хоррор, які Рудзі вырашыў сёння пастрыміць. І, можа, ўжо нават пачаў. Давайте-ка я хутенька гляну. Я не упэўнена, на якой я на гадзіне збіраўся. Не, пакуль не пачаў.
Вось, я думаю, што дзесьці можа, ну, пасля стрыма я яму на яго і рэйдзіць пойдзем. Так, выратую Атлантыду ад злога цыклопа... не, я Age of Mythology арыгінальна не праходзіў, але, ну, усяго столькі, у мяне мой лонгліст столькі гіганцкі па памерах, я не ведаю, калі яго зачыніць. Пака планаў на Age of Mythology няма. Так, Эйп Чэмберс, 90 гадоў. Ён жадае знайсці сваю жонку, якая дзесьці па-за межамі горада. Я доўга пражыў, у мяне было добрае жыццё. Так, бла-бла-бла. Піт заставляе мяне, каб я аддаў сваё цела гораду. Лекары выкарыстоўваюць мёртвых, ну, скуру мёртвых, каб падлячыць тых, у каго, ну, скуры жывых. Могуць яны мяне пакінуць. У нас няма рэгуляцыі наконт пахаванняў, і гэта падымаецца гэтая тэма. Окей. Руді возьма не гэта пастрыміць. Без мяне Аркант не справіцца, я спадзяюся справіцца, неяк перажыве. Але калі ты жадаеш, Нернурэм, калі ты жадаеш, каб я пагуляў яе, правіла пятнічнага стрыма заўсёды працуе. Не той, каб я не жадаў яе пагуляць. Тут хутчэй праблема ў тым, што я ва ўсё жадаю пагуляць, і гэта моя галоўная праблема. Таму ты можаш заўсёды закінуць пункты канала, дайсікі, якія ёсць у цябе таксама, як у любого гледача. Ты можаш закінуць на гульню, якая тебе падабаецца, напрыклад, на Age of Mythology Retold, і я пагуляю яе на 5-6 стрыме, калі яна апынецца ў топе. Так што гэта заўсёды працуе. Па тыпу, калі ў мяне няма плана гэта на тыдню пагуляць, то пятніца заўсёды ў вашых руках. Жонцы колькі гадоў? Як я прачытаў, ну, ён прыяднацца да жонкі жадаў, я калі прачытаў, ён меў на ўвазе, што жонка памерла-то даўно. Ён жадаў прыяднацца з ёю ў смерці. Ну, ось такі пазітыўны. Вельмі незадаволеныя пілігрымы, яны да нас ставяцца варожа. Так-то ўвогуле усе нас не вельмі любяць. Так, даследаванне скончылася. У нас яно павінна было адчыніцца. Блок жытловы. Яшчэ грошыкаў трошкі патрэбна, і мы можам пашырыць, наконт пашырыць, так-то калі паглядзець. Мне раён патрэбны новы. Мы знайшлі новых землеўладальнікаў. Я спадзяюся, не будзе гэтага. Мне там яшчэ ў Вікторыі 3 хапіла. Так, давайте, пабудаваць. А што нам патрэбна для гэтага? Прэфабы. А як мы можам... Мне патрэбны індустрыяльны раён. Як вы задзяўблі, а? Ну давайте вось тут пабудуем яшчэ. Вось так, прыкладна. Гэта у нас будзе раён індустрыяльны, які будзе якраз такі здабываць нам... матэрыялы гэтага здабыча вось тут ідзе. Ён будзе рабіць нам прэфабы, якіх у нас недахоп. Дзе яны увогуле паказаны? Гульня, ты мяне блытаеш. Вось яна, вось у гэтым месцы. Зверху злева. Мы зараз не можам будаваць больш за гэтага. Мо адправіць яго ў онлайн? Метайгор, ты прапануеш мяне ў Age of Mythology адправіць у онлайн, альбо ў Dota 2. Мяне ўжо спрабуюць запусціць туды. Так, а справа зверху гэта што ў нас? Даследаванне ідзе. Добра, 66%. Усё яшчэ даследаванне гэтай тэрыторыі ідзе. Мне цікава, калі даследаванне зробіцца, вось гэты туман, ён па тыпу развеецца? Альбо застанецца? Мне пакуль што фіча з даследаваннем, яно прыемна выглядае візуальна. Мне падабаецца вось гэты пераход. Раней мне трошкі больш падабалася толькі тое, што яно было літаральным, я аддаляю, яно вось як ёсць, не, ну, гэта вельмі прыгожа вось выглядаючая частка, але ж таксама мне падабалася, калі яна проста там далёка недзесьці знаходзілася, вось як і зараз. У Age of Mythology. Окей. Там онлайн ёсць? Мне цікава, ён па тыпу як у Diablo выглядае, альбо як гэта працуе? Бо я ж буду, пакуль разбірацца. Age of Empires, блин. Я ж не выцягну, я ж не настолькі добра гуляю.
Мяне ж там порвуть. Так, это у нас что? Что это такое? Недахоп матэрыялаў. Так, гэта высяны робяць прэфабы. Нам на матэрыял яшчэ патрэбны раён. Прэфабы, як хутка вы робіцеся? 11 у тыдзень. Это шмат. І людзей усё яшчэ не хапае. Халера. Так, дзе я магу штосьці зрабіць з гэтым? Вы паглядзіце, як цікава. Домікі абляпілі ўсё тут уверх. Прыгожа. А, гэта нават не домікі, гэта склады нейкія. Альбо домікі такія цікавыя. А мне што загараецца ў іх? Я так думаю, што гэта... Я не магу зразумець, гэта склады альбо дамы. Склады хутчэй. Так, усё яшчэ няма правілаў на пахаванне. Стюарт, учора здарылася штосьці. Адна з сямей памёрлага жадалі традыцыйнага пахавання, калі іншыя патрабавалі, казалі, што гэта проста марнаванне. І сказалі, што цела патрэбна аддаць гораду для медычных ахоўнікаў, ну, для лекараў. Гэта можа выратаваць жыццё людзям. І на адказ у гэта было сказана, што я не буду рызыкаваць душою свайго таты. Як людзі ўсё больш распаляюцца, гэта пераходзіць у сварку. Пасля бойкі цела знікла, і кожны з бакоў лічыць, што гэта іншыя зрабілі. На жаль, гэта не адзіны інцыдэнт. Магчыма, нам патрэбна правесці нейкія правілы. Так, ну скажем, што правядзем. Давайте пасяджэнне рады. Так. На выбор. Зборы альбо зборы, гэта мы з целаў будзем выкарыстоўваць іх для лячэння. Другое, гэта будзе цырыманіяльнае пахаванне. У першым выпадку трошки падвышае хуткасць даследаванняў усіх, я так разумею, і менш хвароб. Ну, то бок, трошки з хваробамі мы змагацца будзем лепей. І ёсць цырыманіяльнае пахаванне. За смерці людзей давер да нас будзе падаць менш. Вось. Ёсць яшчэ такі нюанс, што першы варыянт падтрымліваецца гэтымі самымі сталвартамі. І яны не тое, каб... Ну, яны нашыя саюзнікі, але яны нас плюс-мінус яшчэ намі задаволены. А вось пілігрымы намі не задаволены. І мы можам падвысці адносіны з імі. Так, ты будзеш супраць іншых гульцоў, але там є каманда онлайн. Я ж не вытрымаю. Ну, мне ж... Я буду сядзець... Я трэці стрым разбіраюся, як Фростпанк другі працуе. Мы імі таксама не задаволены. Так. Але мне падаецца, ўсё ж такі цырыманіяльнае пахаванне пакінуць. Для патрэбы горада гэта добра, але ж тут важна, каб у людзей, у тых, у каго памёр хтосьці блізкі, і так справы не вельмі. Я жадаю, каб яны... Калі я б увогуле пакінуў па тыпу на рашэнне сям'і, але ж з-за таго, што гэта прыводзіць да канфлікта ў горадзе, мне трэба нейкае рашэнне. У нашай сацыяльнай дзяржаве ніхто не будзе паміраць. Так. Давайте прапанова затрымання цырыманіяльная. Калі вы супраць, галасуйце супраць. Мы перагаласуем гэта праз літаральна 10 тыдняў. Гэта не такая праблема. Так што я унашу гэта. Калі не, то паспрабую на зборы. Давайте. Зараз цырыманіяльная прапануем. Галасаванне запускаю. Калі вы падтрымліваеце цырыманіяльнае пахаванне, то вы гаворыце «Эй». Калі не падтрымліваеце, то «Ней». Гэта правіла будзе ўведзена абавязкова для ўсіх у гэтым горадзе, таму хтосьці будзе незадаволены ў любым выпадку. Тут хутчэй нашае рашэнне.
Зараз буду скончивать. Сподіваюся, що всі, хто хотів проголосувати, вже проголосували. Глядім. Голосування. 1 за, 2 супроть. Закон не пропущений. 45 було за, 51 патрабаваўся. Нам амаль хапала. За рашэнне Твіча, то да гэтага супраць было яшчэ 24 галасы. З вашай падтрымкай яно бы прайшло, без вашай падтрымкі яно не прайшло. Усе дэпутаты разбегліся. Так. Не бойся, хтосьці яшчэ стрыміць пашоў. Добра. Тады мы пачакаем яшчэ 10 тыдняў і паспрабуем прасунуць ўсё ж такі выкарыстанне целаў для ратавання горада. У нас не хапае дамоў. Давайте так. З дамамі у нас не хапае яшчэ прэфабаў гэтых, але іх усяго па 11 тыдзень. Ё-маё, гэта ж колькі да халеры патрэбна, а? Так, запасы вугля ўжо амаль поўнасцю запоўнены. Давайте трошачкі падспынем хуткасць працы іх. Гэтых раёнаў. Няхай нават іх змяншаецца, бо ў нас вугаль гэты настолькі ўлятае. Я магу неяк паляпшэнне на другі яшчэ пакінуць? Ага, на гэты раён таксама магу накласці. Цудоўна. Гэта паставім. Прэфабы ўсе скончваюцца. Будзем эканоміць пакуль што вугаль. Вітаю, берлінер. Чаму нельга проста даць выбар? Выбар чаго дакладна? По типу голосування, ну, просто звичайне пасяджанне ідзе так альбо не. Выбор по типу, гэта стварае канфлікт у супольстве. Каб гэта не стварала канфлікт у горадзе, то бок якая праблема? Таму што з-за таго, што меркаванне падзяляецца і даволі моцна, за гэта ўзнікае канфлікт. Таму у такім варыянце, калі б кожны мог мірна сабе вырашыць і ў іх гэта канфлікта не стварала, мы бы гэта не вырашалі. По типу, вы вырашаеце так. Але з-за таго, што частка супольства лічыць, што правільна адно, а частка супольства лічыць, што правільна другое, гэта стварае канфлікт. І калі няма нейкага рэгуліравання, мы маглі бы сабе дазволіць гэта, калі б у нас было нармальна ўсё, скажем так, мы не былі бы ў экстрэмальных умовах. Вось. У гэтым жа выпадку гэта стварае занадта больш праблем, чым вырашае. Нам прасцей проста сказаць, вось будзем рабіць вось так, і ўсе астатнія альбо згодныя, і мы становімся той сілай, якую людзі не любяць у гэтым выніку. Было правільна і то, і другое. Я згодны. Ну, маё меркаванне, гэта патрэбна, каб вырашалі людзі самастойна. Але ж, ну, такая сітуацыя. Канфліктуючых турмоў. Вось гэта было бы, можа, самым правільным. На жаль, гульня такое не прапанавала. Цяпла хапае ўсім, ніхто не замярзае. Я неправільна гуляў. В сэнсе ўсім хапае. 108 чалавек памерло. Што за халера? Як так? Конфликтных на органы. Радикальное такое рашэнне праблемы. Што гэта? Тут амаль скончыўся ресурс. У сэнсе амаль скончыўся. Яшчэ на 54 тыдні. Ага, вось колькасць вугля скончваецца. Сталварты і новыя лондонцы лічаць, што мы можам здабыць яшчэ вугля з гэтага рудніка, калі выкарыстаем выбухоўку. Фрослендеры гавораць, што мы павінны адправіць дзяцей, каб здабыць за недахапляючай рудой, якой недахоп у нас, у больш вузкія туннелі. Некаторыя з іх так рабілі, калі яны былі дзецьмі, калі яны былі ў закінутай шахце, жылі самі ў закінутай шахце. Яны выжылі без ніякіх праблемаў.
І павінны мы падтрымаць нейкія з гэтых ідэй, каб пашырыць нашу здабычу. Закласці выбухоўку. Варыянт 1. Падвысіцца колькасць на 10%. Падвысіцца адносіны з новымі лонданцамі і сталвартамі. Жадаючыя дзеці, у асноўным з сямей фростлендераў, будуць працаваць у новых вузкіх тунэлях. Так, дадатковыя вугаль у гэтых месцах падвысіцца на 15%. Пазбягаць рызыкаў. Мы не павінны рызыкаваць нічым. Павінны быць яшчэ іншыя сродкі паліва. Я пакуль не ведаю о ніякіх сродках паліва. Ну так, выжылі без праблем. Ну, праблема памылка выжылага. То бок у іх усё ў парадку, але яны могуць быць выключэннем. Не абавязкова выключэннем з правіла. Яны ж не вялі статыстыку, колькі ж загінула ў іншых выпадках, калі яны так рабілі. Справа ў тым, што мёртвыя не могуць гаварыць, вось у чым праблема. І таму гэта можа быць проста наступствамі рашэння гэтага. Як мне Фьюріоса, я так і не паглядзеў. Мне апошнія 3 месяцы я не глядзеў нават Ютуба. Было настолькі шмат працы. Зараз я пакрыху ачуняў, прайшоў в отпуск, і я зараз пакрыху пачынаю наганяць усё тое, што я прапусціў. Я ўсё яшчэ Дэдпула і Расамаху не паглядзеў, каб вы разумелі. Ну, гэта можа даволі рана гаварыць, але калі Дэдпул і Расамаха выйшлі 3 месяцы назад, я бы іх усё яшчэ не паглядзеў. Тыя, хто не выжыў, тут не прапановвае. Так. Давайте галасаванне на гэтым. Ваше меркаванне. Першы варыянт. Закласці выбухоўку. Другі варыянт. Узяць дзяцей, якія гэта жадаюць. Ну, рэкрутировать іх. Трэці, пазбегнуць любых рызыкаў. Неяк вельмі ўпэўнена ў нас трымаецца закласці выбухоўку. Добра, закладваем выбухоўку. Цудоўна. Гэта падвысіла колькасць нашых запасаў на 10%. Гэта дазволіць нам працягнуць трошкі даўжэй. Мы можам яшчэ... У нас усё роўна дастаткова вугля, і яго запасы набіраюцца. Давайте яшчэ запаволім працэс. Нам, наадварот, ад запасаў некаторых трэба пазбавіцца. З запасамі ежы мне цікава вось. Можа трэці раён бахнуць? Для ежы, вось тут, з бясконцай ежай. Бо гэта скончыцца раней ці пазней. І іншых запасаў... вось ёсць іншыя запасы. Давайте вось тут, можа, раён адзін бахнем. Толькі што шахту бахнули. Ды ўсё ў парадку. У нас ўсё па плану. Зараз здабыча з ежай. Блін, тут і дамы трэба будаваць, і матэрыялы здабываць. Нам усё патрэбна. Тавараў не хапае зараз. Я прапаную змяніць стратэгію па таварах. Бо тавары зараз... першае рашэнне, якое ад нас патрабавалі, я прапаную змяніць яго. Дзе яно было? Так. Ага, для пахавання ў нас рашэнне яшчэ не зрабілі. Давайте змяняем. Збор цел. Альтэрнатыўнае галасаванне. Запускаю вас. Нагадваю, гэта галасаванне за то, што мы будзем выкарыстоўваць целы мёртвых у карысці лекары. Ну, каб імі карысталіся лекары, каб ратаваць жывых. Напрыклад, яны выкарыстоўваюць, як апісалі, яны перасаджваюць скуру з памёрлых на жывых, каб абараніць іх ад... там, дзе іх пашкодзіла ім скуру мароз. Галасаванне ўсё яшчэ працягваецца. Калі вы падтрымліваеце, каб мы выкарыстоўвалі мёртвых для ратавання жывых, то галасуйце A. Калі вы супраць такога, то галасуйце Nay.
Угу. Лічу, што ўжо прагаласавалі ўсе, хто жадаў. За 3 чалавекі. Супраць ніхто. У нас ёсць сярод рады прагаласавала 51. Закон прайшоў і самастойна, проста галасаванне само усталявалася, і дзякуючы вам яно гарантавала нам праходжанне гэтага закона. Давер да нас вырас. Але пілігрымы вельмі нездаволеныя гэтым усім. Групоўка пілігрымаў не такая, каб вялікая. 6% усяго ад нашага насельніцтва. Вось, большасць з іх усіх гэта новыя лонданцы, 56%. Таму, калі мы не здаволім лонданцаў новых, гэта наши галоўныя праціўнікі будуць. Так, што яшчэ? Дамы. Альбо дамы, два варыянты, альбо дамы зараз будаваць, альбо ежу будаваць. Я думаю, што з дамоў мы пачнем, на якіх у нас не хапае грошай. Ну што ж ты будзеш рабіць, а? А, не грошай, гэтых префабаў. Я магу іх недзесьці здабыць яшчэ? Даследаванне тэрыторыі. Ага, вось на тэрыторыя даследавання. Даследаванне новы іржавы рухавік. Адкінуты дадатковы рухавік дрэдноута. Пад яго корпусам мы знайшлі ядро. Кампанент, які выкарыстоўваўся яшчэ да марозаў, які мы можам выкарыстоўваць, каб запусціць адны з самых прагрэсіўных тэхналогій. Дзюры у льдзе падказваюць, што дрэдноут падарожнічаў у замарожаны... Ага, вось на тую замарожаную тэрыторыю доўгі час таму. Разабраць яго зараз, 5 каманд патрэбна. Давайте зараз. Што ў нас яшчэ? Старая абсерваторыя. Гэтая велічэзная структура часта прываблівае гэтых самых ауткаст, тых, каго выгналі, і зборшчыкаў, якія бы жадалі жыць разам у халоднай ізаляцыі, а не паслядоўнічаць законам Новага Лондона. Іх паселішча ў заняпадзе з таго моманта, з моманта падзення абсерваторыі. Некаторыя могуць перадумаць, зноў абдумаць сваю сітуацыю і прыяднацца нас у горадзе. Можна ўпэўніць іх. Ага. Можна ўпэўніць іх усіх прыйсці да нас, каб у нас быў нейкі сродак цяпла абавязковы. Угу. Давайте пазней да іх прыйдзем з гэтым. Закінуты вугальны руднік, магчымае паселішча. Рудакопны, ну, руднік, карацей, комплекс руднікоў, у якога населівалі, у якім жылі дзеці доўгі час таму. На працягу гадоў яны выраслі і сталі жыхарамі Новага Лондона. Апошнія рудакопы, шахцёры, былі прызваны назад капітанам, але мы ведаем, што трошкі вугля там павінна было ў шахтах застацца. Шляхі для падыходу знаходзяцца ў дрэнным стане, але мы знайшлі сховішча з префабамі, які капітан збіраўся выкарыстаць, каб палепшыць іх, палепшыць шахты. Мы можам узяць іх альбо пакінуць гэтае месца, калі мы пажадаем яго зноў запусціць. Ну, мне зараз префабы канкрэтна вельмі патрэбныя. Ага, і ў наступны раз, калі нам спатрэбіцца больш каманд. Угу. Блин. Пытанне такое, мы зараз можам узяць сабе префабаў даволі шмат, 300. Вось. Якія нам зараз патрэбны, у нас ёсць трошкі недахоп іх. Але мы можам пражыць без гэтых 300 і, ў прынцыпе, пратрымацца проста. Вось. І на потым пакінуць сабе... Давайте шлях пакінем, я думаю, вугаль нам яшчэ спатрэбіцца. Так што давайте, пакуль няхай руднік будзе, падрыхтуем шлях да гэтага рудніка. Так. Аб'яднаць шлях туды, яны будуць даваць нам вугаль дадатковае.
Там 448 тысяч вугля, які ми можемо даволі доўга выкарыстоўваць. Патрабуе 10... О, вы паглядзіце. А як гэта працуе? Я будую шлях зараз. І гэта... Ага, вось так. Будуем. Гэта патрабуе ресурсаў. Але мы можам дабудаваць вось такой ланцужок, такі ланцужок, які прывядзе дадому. Прыкалдэсная механіка. Добра. Мы зрабілі ланцужок, яны зараз яго яшчэ будаваць будуць. Па гэтаму ланцужку нам будуць дадаваць у Новы Лондан яшчэ вугля. Такім чынам можам не выкарыстоўваць часова свае запасы вугля. Наперадзе яшчэ чакаецца пацяпленне, што таксама добра. На жаль, яшчэ будаўніцтва гэтае займе некаторы час, я так разумею, не імгненная рэч. Мы адправім каманду даследаваць вось гэта... А, у нас не хапае каманд. Добра, ладно, вяртаемся ў Новы Лондан. Вы глядзіце, гэтую тэрыторыю дакладна вызваліла, мы можам яе глядаць. Я магу наблізіць яшчэ? Не? Не магу. Это максимум. На жаль. Вось там шлях бачна. Ён зараз робіцца у працэсе. Ну нічога, шлях пабудуюць. Там праз лёд нешта цікава. Я магу наблізіць. Што гэта ўвогуле? Што это такое? Нейкі дзіўны будаўнічы інструмент. Незразумела. Добра. Нейкая падзея. Агонь у вугальнай шахце. Вуголь скончваецца. Стюарт, агонь вырваўся з вугальнага рудніка. Калі мы не зрэагуем, мы згубім руднік так же сама, як і ўсе яго запасы. Дайце мне момант. Рэгана, ты удала сказала про тое, што шахту мы бахнули. Вось зараз мы яе дакладна бахнули. Сусвет стараўся рукамі ці кожны раз генеруецца новы? Я не ведаю, гэта першы запуск, гэта кампанія. Я думаю, што там ёсць нейкі рэжым выжывання па тыпу бясконцы рэжым. Я так думаю, што вось ён можа быць згенераваным. Нават калі ён не згенераваны, ну я просто не ведаю, я не правяраў. Гэта дакладна кампанія, гэта першая глава. І мы яе правальваем так, ну на мяжы мы, то у нас атрымліваецца, то не атрымліваецца. Вось, а у нас зараз бахнула шахту. Некаторыя са сталвартаў спрабуюць выратаваць, якія зараз займаюцца ратаваннем, патрабуюць, каб мы ўсё яшчэ выратавалі шахту, каб адрэзаць доступ паветра да шахты і такім чынам задушыць полымя. Але некаторыя шахцёры ўсё яшчэ спрабуюць выбарацца. Яно гэта задушыць і іх таксама. Калі мы разабяремся з гэтым крызісам, мы ўпэўнімся, што гэтыя інцыдэнты не здарацца зноў. Заблакаваць доступ. Мы захаваем дэпазіты, ну, залежы гэтыя, але некаторыя шахцёраў памруць. Эвакуіраваць шахцёраў. Калі выратаваць шахцёраў, у нас паляпшэнне рудніка, яно разваліцца, якое мы будавалі, і застаўшыся вугаль будзе знізіцца на 50%. Гэта занадта шмат. Мы, на жаль, не можам сабе дазволіць. Выбачайце, рудакопы, нам патрэбны гэты вугаль. 100 чалавек памерла ў рудніку. Мы не можам дазволіць сабе згубіць столькі вугля. Бо у нас ёсць запасаў на 180 тыдняў, але гэта не бясконца. Як толькі яны скончацца, мы ў праблеме. Так, шлях ад іншага рудніка яшчэ вось усталяваўся, і вось ён пайшоў. Бачна ланцужок. Цягнецца там, залацісты такі. І можна паглядзець, ён такой плямкай поўзае. Мне падабаюцца гэтыя эфекты, яны неблагія вельмі. Так, што ў нас яшчэ далей? Жорстка, ну так, выбары у нас такія сабе. Зараз мы запаволім яшчэ выраб вугля.
яшчэ больш павольненька няхай. Ежы у нас усё яшчэ недахоп. Дамоў у нас усё яшчэ недахоп. Нам трэба яшчэ жытло зрабіць. Вось тут, давайте вось тут, тут дадаткова можна пры сховішча, вось так. А, тут не выкапана, ё-моё. Зараз капаць яшчэ. Гэтага не хопіць. Так, давайте тады самае неабходнае. Так, раз, два, три. І тут яшчэ вольны, можа, парачку вось так. Спецыяльна два заходы зробім, таму што я магу такім чынам... Тут ёсць... Я зразумеў гэта толькі, калі мы ўжо прайшлі туторыял, я магу карыстацца трошачкі, скажем так, абмежаваннямі. Ты не бясконца можаш атрымаць бонусы. Я зараз пакажу, як гэта працуе. Таму што ў кожнага раёна ёсць свой бонус нейкі, які яны могуць атрымліваць. Зараз мы ў гэтага раёна атрымаем бонус за тое, што ён будзе знаходзіцца ў цесніне гэтай вось, тут схаванай. Тут будзе цяплей, і адначасова тут будзе яшчэ і дадатковае месца для жылля. Зараз яны там скончыць разбураць гэты лёд. Мінус лёд. Вось. Кожны гэты раён... Ага, тут і калі... Вось. Яны будуць дадаваць дадаткова яшчэ кожны... Як это, тайл, і атрымліваецца ён, гексік гэта. Кожны гексік дае бонус. Я размясціў і атрымаю сабе дадаткова цяпла, дадаткова яшчэ і жылля. Але калі я выкарыстаю больш чым за 3, вось зараз запаўняецца ў нас да 3. Зараз я выкарыстоўваю максімум з гэтага бонуса. Калі я буду выкарыстоўваць больш з бонусам, яно мне нічога не дасць. Таму мне карысней выкарыстаць зараз проста вольныя блокі, вось гэтыя, зараз якія я заняў. І я лепей пабудую яшчэ адзін раён, які будзе вось тут. І ён будзе, напрыклад, выкарыстоўваць ужо яшчэ вось гэтыя дадатковыя 3 бонуса, які можна яшчэ тут падчапіць у гэтай цесніне. Каб я ведаў гэта раней, я бы правільна пабудаваў вось гэтыя 2 раёны. Не гэтыя 2 раёны, а вось гэты раён. Ён неправільна пабудаваны ў такім сэнсе. Блін, і вугля ўсё яшчэ нармальна так зарабляем. Потом здаралася. Алан Хувер, не хапае яго таты. Мой тата быў шахцёр. Ён мог падняць больш, чым любы, у 2 разы больш, чым любы чалавек у аванпасце 11. Неважна, ці было... Сталь для нас была квітком, каб гандляваць з горадам, нашым квітком, каб выжыць. Я бы лепей каваў 1 магілу, чым 100, ён сказаў. Я ведаю, што калі бы я спытаў яго сам, ён бы сам прапанаваў закрыць паветра для іх. Калі я спускаюся ў шахту і прахажу міма месца, дзе ён памёр, я ачышчаю цёмны камень маёй рукой, ведаючы, што ён ганарыў сябе мной. Мы за то, што мы выратавалі гэты руднік. Ну вось. Нягледзячы на тое, што па тыпу кабзда, але людзі так даволі жорстка ўспрымаюць. Выжылі, і добра. Добра. У нас ёсць нешта на паседжанне яшчэ нашай рады? Гэта ёсць. Мы ўжо ўсё тут разабраліся. Выжыванне, рашэнні таксама прыняты. Рашэнні па нашаму кіраванню. Так, можна ахоўнікаў накіраваць. У нас будуць падрыхтаваныя па тыпу нашы... У нас, карацей, можна падрыхтаваць спецыяльныя атрады, якія, калі што, могуць падаўляць пратэсты. Вось, альбо з башан назіральнікаў. Ну, не ведаю. Не толькі, каб нам гэта было патрэбна зараз, але гэта можа зрабіцца потым. Так, тут дамы неяк паўсюль. Цікава. Цікава, што нават за межамі раёнаў будуюцца невялічкія будыначкі, то бок на гэтых тайлах па тыпу нічога няма. Ну, вось гэтыя будынкі, яны ні на адным з тайлаў не знаходзяцца. Яны проста ўздоўж будуюцца, што цікава. Я так разумею, як часовае сховішча. У нас дамоў зараз не хапае, у нас праблема трошкі.
Може не приберуться зараз, коли я дом добудую тут. Добре, што вырашылі праблему з вуглем. Ну, у сэнсе глобальна мы зараз не ён не скончваецца, гэты вуголь. У нас не хапае гэтых прэфабаў і бясконца проста, каб да. Чагосьці бясконца не хапае. Так, новае жытло. Цудоўнае. Панелечкі набудавалі. Прэфабаў не хапае на яшчэ адзін набор дамоў. І не хапае тут на гэта грошыкі патрэбна. Вось на гэта. Давайте тут пачыстим тэрыторыю. Вось так. Гэта будзе ў нас яшчэ дадатковае жытло вось тут пабудавана. Цудоўна. Ух, мне падаецца, мы перажылі крызіс. Мне падаецца, мы выбраліся. Зараз ужо і праблема ў горадзе не такая вялікая. У нас зараз людзі ў цеплыні, усе абагрэтыя збольшага. Дамоў, хоць і не хапае дамоў зараз, мы і гэтую праблему вырашым хутка. Не суроч, я спрабую. Але справы ідуць не толькі блага. Я пакуль не бачу такога, чтоб мы зусім разваліліся. У нас 262 тыдні яшчэ вугля, што гэта добра, мы паназдабывалі. Калі мы будзем так працягваць, то мы можам яшчэ сабе пашырыць вось гэты раён. Неблага было бы навокал яго яшчэ выкапаць. Можа, давайте вось так, неяк. Вось так. Нам будзе дзе тады пашырыць раён аванпаста, і мы можам адправіць больш экспедыцый тады, я спадзяюся. Я ж магу неяк, калі я яго пашыру. Не разумею, ці гэта дасць мне нешта, ці не. Так, каманды ўсё яшчэ занятыя. Так, мне патрэбна дакладна пашыраць гэту тэрыторыю, бо мне няма каго адправіць зараз на даследаванне. Аванпост занадта маленькі. Даследаванне тады, што ли, рабіць? Грошыкі, проста грошыкі-то ёсць. Грошыкі ў нас ёсць. Трэба кудысьці іх укідваць. У нас зараз не хапае, наадварот, больш прэфабаў гэтых. Яны нас стрымліваюць. Грошыкі там мы зарабляем. Незначна больш мы іх зарабляем. Так. Расчысцілі гэтую тэрыторыю. Пра грошыкі незвычайна. Іх не на тое, каб шмат. Я проста жадаю зараз максімальна неяк выкарыстаць. Каб яны давалі нам яшчэ прыбытка. Таму што зараз, сітуацыя паляпшаецца. Мне не падабаецца, што ў нас не хапае матэрыялаў усё яшчэ. І ў нас не хапае прэфабаў, прырошчваецца так. Але 11 гэта для нашай тэндэнцыі гэта недахоп. Плюс яшчэ ежа, я так гляджу. Ежа пакрыху скончваецца. Я не пачынаю не хапаць. Тавары. Стюарт, новый малады інжынер прывёў новы дызайн для гэтых самых прастэтикс. Гэта не імпланты, як яны называюцца. Забыўся слова. Карацей, на замену па тыпу драўляная рука, драўляная нага, вось гэтая вылецела з галавы слова. Вось, ён прапануе новы дызайн для іх, які будзе выкарыстоўваць зусім малой пратэз. Вось, дзякую вялікі. Новы дызайн пратэзаў, які будзе выкарыстоўваць мінімальную колькасць рэсурсаў. Зробленыя ў стандартных памерах, яны будуць дазволіць большасці працоўных вяртацца да працы імгненна. Вядома, што яны не будуць такія надзейныя, як папярэднія, але будуць каштаваць амаль нічога. Калі адна зламаецца, людзі хутенька атрымаюць новенькую. Трэба нам выкарыстаць дадатковыя матэрыялы, каб выкарыстаць гэта новыя дызайны. Патрабаванне ў матэрыялах будзе знізіцца.
спатрэбіцца больш матэрыялаў, але і падвысіцца колькасць актыўных працоўных. Альбо адмовіцца. Нам патрэбны матэрыялы, я адмоўлюся ад гэтага дызайна, нягледзячы на такую замену, нам зараз матэрыялы патрэбней, чым новыя працоўныя людзі. Так. Масавы прадукт пратэзаў, так. Гандаль пратэзамі у Фростпанке, вы што, это ж просто рынок, ачмурэць. Не, давайте не будем, адмаўляюся ад пратэзаў новых. Няхай будуць старыя. Так, і мы пашырым наш раён аванпоста. Зараз яго пашырыць, і такім чынам мы можам адправіцца на новыя тэрыторыі, калі гэта павялічвае колькасць каманд. Я спадзяюся, павялічвае. Можа яшчэ вугля трошкі менш. Давайте, можа, адзін з раёнаў спынем увогуле. Вось, спынем адзін з раёнаў. Бо нам трэба губляць зараз вугаль гэты. Нам у нас перапоўняцца склады зараз гэтым вуглем, калі мы не спынем гэта. Лепей больш павольна здабываць яго. Хутка ежа пачне скончвацца. З ежай мы ўжо падрыхтавалі месца адно, якім мы, магчыма, можам скарыстацца зараз. Толькі зноў жа прыфабаў хутчэй за ўсё не хопіць, так? Прыфабаў не хапае. Чакаем тады. Я думаў, што для прыфабаў мне патрэбна нешта гэткае. Вы глядзіце, у мяне ёсць месца для здабычы. Я літаральна магу іх здабываць часова. Тут 400, тут 400, тут 1200 префабаў валяецца гэтых. Халера, я нешта прадзяўбаў, трэба там зараз будзе раён пабудаваць. Незадаволеныя фростлендеры становяцца больш радыкальнымі. Стюарт, фростлендеры ўжо вельмі незадаволеныя вашым кіраўніцтвам. Лідары супольства зараз адкрыта прапаноўваюць фростлендерам прыяднацца для пілігрымаў, прапануючы, што каб стаць часткай радыкальнай арганізацыі, яны кажуць, што ў іх лепей атрымаецца абараніць іх інтарэсы. І калі нічога не зрабіць, каб справіцца з гэтай сітуацыяй, шмат незадаволеных фростлендераў прыяднаюцца да пілігрымаў і паспрабуюць перахапіць уладу, спрабаваць палепшыць адносіны. У вас будзе 40 тыдняў паспрабаваць палепшыць адносіны. У вас будзе 40 тыдняў, каб палепшыць адносіны з фростлендерамі. Калі у вас не атрымаецца, 388 з іх прыяднаюцца да пілігрымаў. Падавіць іх наём. 194 прыяднаюцца да пілігрымаў імгненна. І адносіны з пілігрымамі пагоршацца. Альбо сказаць, што пілігрымы з'яўляюцца эфектыўнай арганізацыяй. Нам трэба, каб фростлендеры да іх прыядналіся. А мне няма магчымасці зараз паглядзець, як у мяне становішча, так? Блін. Давайте паспрабуем неяк палепшыць адносіны. Бо мне падаецца, з пілігрымамі там увогуле ўсё дрэнна, а фростлендеры яшчэ плюс-мінус нейтральныя. Так, паабяцаць што-небудзь. Можна. Даць ім грошай, не варыянт. Давайте паабяцаем нешта. Што можам паабяцаць? Так. Смены пад надвор'е можна прапанаваць, гэта даследаванне. Падтрымку экспедыцыі гэта будзе. Гэта нам не падыдзе, у нас ужо ёсць такія законы, якія на гэтым слаце знаходзяцца. Тавары надзейныя. Давайте даследаванне. Змены пад надвор'е, арыентаванае пад надвор'е. Гэта у нас... вось, у рэсурсах. Так, вось гэтую. Прапануем. Пагаджаюся, просто не гледзячы на што бы гэта не было. Каб абараніць здароўе працоўных... Чакайце-ка, абяцанне... гэта агульнае жаданне абодвух фракцый, так. Мы абяцалі гэта фростлендерам, а гэта чаму адзначана? Не ведаю. Так.
Працоўныя месцы адаптуюцца пад працоўныя гадзіны пад надвор'е. Ну, то бок, па тыпу, калі добрае надвор'е, то будуць працаваць тады, калі добрае надвор'е, калі ёсць магчымасць. Эфектыўнасць трошкі зніжаецца, верагоднасць хваробы трошкі таксама зніжаецца, і патрабаванне у цяпле таксама зніжаецца. Абяцаю абяцаць. Так і робім. Усё па плану. An automaton has broken down and is blocking traffic. Technicians are on their way. Нейкі аўтаматон там аб'явіў у горадзе, нейкі аўтаматон зламаўся і блакуе праезд. Так што не бянтэжыцца ўсім, а хутка будзе, ремонтная брыгада хутка прыбудзе. Так, у нас з'явілася новая экспедыцыя, давайте адправім яе. Вось на новую тэрыторыю. Няхай яе даследуюць, таксама будзем аглядаць навокал. Я думаю, што мы можам... у нас дамоў не хапае, ежы не хапае, прэфабаў таксама не хапае, але мы займемся зараз здабычай прэфабаў, бо інакш вось гэтае месца ідэальна ўвогуле, мы яго зараз закрылі. Я так разумею, больш прэфабаў нідзе ў нас здабыць і немагчыма. Вось ёсць невялічкая тэрыторыя яшчэ. Больш няма, так? Я больш не бачу нешта. Ну добра, давайте вось гэтая здабыча тут. Я вось так дабудую. І у нас зараз будзе гэтых прэфабаў здабыча. А то, мы чакаем невядома чаго. Каб я разумеў, як гэта працуе раней, мы ўжо даўно ўсё набудавались, тут развілись бы. Цудоўна жылі бы сабе, як шляхта. Так. Доўга яно будзе, я магу, ў прынцыпе, паскараць. Я дагэтуль спрабаваў не паскараць, бо я і так зусім не паспяваў. Зараз, мне падаецца, па краху я ўжо зразумеў, як тут усё працуе. Мне падаецца. Але я не ўпэўнены. Так, ежа дэфіцыт у нас. Да аднаго раёна з ежай нам спатрэбіцца 200 прэфабаў, халера. Нам трэба было будаваць вось гэты раён значна раней. Выбач мне ты, горы, зараз не зразумеў, чым ты. Паскорыліся. Руді запусціў зоапарк. Давайте-ка я пагляджу. Так. Я планаваў сёння скончыць прыкладна, у мяне ўсё роўна абмежавана. Я па апошнім часам спрабую скончваць стрымы не праз 3 гадзіны, а праз 2,5, 2:20 дзесьці. Бо ёсць у мяне куды зараз гэты час патраціць на гэта у вашу жа карысць, скажем так, у асноўным. Вось сёння не, але ў асноўным гэта туды і пойдзе. Так, Фростлендерам спадабалася, што мы стрымалі сваё слова. Вось. Таму сёння я бы ўсё роўна скончыў праз 10-15 хвіліначак. Вось. Шляхта як богема, зразумеў. Толькі зараз. Вось, давайте я зараз вас перадам Рудзі. І у Frostpunk мы можа альбо заўтра, альбо... выбачаюся. Заўтра стрыма не будзе. Заўтра я паеду да лекара, таму не будзе такой магчымасці. Яно супадае час са стрымом. Таму мы пабачымся з вами ў сераду. Заўтра, нагадваю, не будзе. Я павінен быў гэта сказаць уже 10 разоў за стрым, але забыўся і толькі зараз узгадаў. Стрыма заўтра не будзе, таму пабачымся ў сераду. Зараз я вас перадам да Рудзі у... Гэта прафілактычна, так, нічога сур'ёзнага, гэта проста агляд. Вось. І я перадам вас да Рудзі, паглядзім зоапарк. Мне самому цікава паглядзець. І так, добрага вам вечара. Спадзяюся, у вас усё добра. Так, дзе наш Рудзі? Дзе ён там? Для тых, хто не ведае, гульня выйшла літаральна сёння за Козіс. Трэба даглядаць за жывёлкамі ў зоапарке, у якім яны пачынаюць мутыраваць і лазіць па сценах. Пераключаю вас да яго. Рудзі там хутка пачынае зараз на ўвесь экран.
Доброго вам вечора і побачимося у середу.